Так і ведаў, што штосьці забыўся. Вітанкі, вітанкі. Ага. Бачу, што стрым пайшоў. Назва дакладная. Всё нібыта дакладнае. Тык-тык-тык. Чатик працуе, можна пачынаць. Мышка рухаецца, мы рухаемся, ўсё нібыта працуем. Карацей, сёння апошні стрым. Апошні касмічны стрым. Сёння мы трошкі дадаследуем некаторыя другасныя заданні. Ого, тут увесь час была вентыляцыя. Прышпільна. Дадаследуем некаторыя другасныя заданні. Вы памятаеце, у нас ёсць мапа скарбаў, у нас ёсць Гранд Локвуд, халера, вось якога мы шукаем амаль што ўсю гульню. Мы знайшлі выжыўшых. Ты што выжылі вось тутака. Вось, яны зараз стаяць у тым месцы, дзе мы пакінулі Дахла. Дахл здох. І няхай. Дарэчы, трэба падключыць. Wish I could have watched you kill Dahl. Hoped you choked Dahl out like he tried to choke us out. Все окей. Дахла больш няма. Всё нібыта падрыхтавана. Гуркі ёсць, смаколікі ёсць, пітво ёсць. Можна рубацца. Мы фактычна аблазілі ўсю станцыю. Засталося зусім трошкі. Так, што я зразумеў зусім надоечы літаральна на мінулым стрыме па гэтай гульні. У кожнай секцыі ёсць свой сімвалізм. Ну, у сэнсе, ось гэтыя сімвалы. Яны асаблівыя, асабістыя для кожнай гэтай самай. І гэтыя сімвалы ў нас адзначаныя на мапах скарбу. Зараз мы паглядзім. Гэта мы знайшлі, гэта была палуба кают. Нам яшчэ трэба знайсці одну літару. Не літару, мапу. Даследаваць одну мапу. Гэта мы таксама знайшлі. Гэта, дарэчы, тут было. Трошки ніжэй, але у гэтым месцы. Вось гэта мы, атрымліваецца, не знайшлі. Розалін. Розалін Свіфт. А як ж яе знайсці? Таму што тут, бачыце, па знаках хутчэй за ўсё была. О, дзякую за штосьці зялёнае. Па знака была, але яна заляпана крывёю. Халера. Карацей, мы зараз будзем швэндацца па ўсім усялякім гэтым самым. Добра, добра. Все добра, мы знойдзем, дакладна знойдзем скарб. Тут я не сумняваюся. О. Выпрастаў. Розалін Свіфт.
Во. Розалін Свіфт Мап. Я, до речі, яе замаляваў. Вось яна ў мяне тут на паперцы намаляваная. І там адзначана, што гэта першы паверх. Вітанкі ніндзя. Карацей, мы зараз будзем зноўку швэндацца трошкі і будзем уважліва сачыць за першымі паверхамі. Яшчэ сярод другасных заданняў у нас ёсць вось гэткае: знайсці Джин Фаур. Давайте знойдзем Джин Фаур. Хосе Коста няма. Джоэл Джанос тут няма. Джессика Джозеф, Дженни Джорген Джох, Дженнифер, Джульен, Джох Джао Лонг, Джавал Джуниор, Джошуа, Джада, Джиа, Джейсон, слухайте, гэткай няма. Чогось я не зразумеў. Знайсці Джин Фаур. Апошняе вядомае месцазнаходжанне, карацей, Life Support Machinery in Power Plant. То бок мы там, дзе мусім быць. Вось, дарэчы, гэтая Power Plant. Як я яшчэ раз? Джин Фаур. Джин Фаур. Яшчэ раз паглядзім. Морган Ю, гэта я? А, не, чакайце. А чаму я адзначаны як... А, все на месцы. Мне падалося, што я ў лоббі знаходжуся. Джин Фаур тут адсутнічаем. Тут ввогуле на Джеі нічога няма. Нават калі гэты самы чып адключаны, усё адно мусіць быць імя. Джада. Джон, Джошуа, Джаван, Джуниор, Джао. Джин Фаур, во. Климат Control Chief. Вон там 10, видать. Ой. Ой, шкло. Тут нам трошки трэба парамантаваць. У нас тут зноўку разламалі тое, што мы рамантавалі столькі часу.
Наводзілі парадак і ўсё адно. Все, цэлае. Так, ці чакае нас штосьці дрэннае ўнізе? Хутчэй за ўсё чакае, таму возьмем дробавік. Захаваемся. І такія, хоба. Power plants нас чакаюць там. Так, у нас не той, каб шмат усялякага карыснага. Нам дакладна трэба зрабіць набойчыкі. Бо іх неяк мала. Неяк недастаткова. А колькі у нас, дарэчы, мана-поушнаў? Да халеры. Трэба часцей, значыцца, карыстацца нашымі звышздольнасцямі. Джоан Фаур. А яшчэ гэты халера Локвуд. Бляха, гэтыя гукі. Я забыўся, што яны тут ёсць, а яны ёсць. Там у нас халера Локвуд. Дзе мы знайшлі Фаур? Я забыўся Во, Джоан Фаур. Power Plant. І мы зараз знаходзімся менавіта у Power Plant. Так? Так. Давайте пошукаем. Ля, ты мяне напужаў трошки. Ёсць імавернасць, што яна знаходзіцца вось тут, таму што гэта фактычна адзінае месца, якое мы даследавалі не надта, таму што, ну, тут бачыце, што робіцца. Магчыма, дзесьці тутака ў нас ляжыць нябожчык. Нябожчыца ў гэтым выпадку. Осторожно ідзем. А, во! Ёсць адзнака. А чаму яна раней не з'яўлялася? Зараз мы яе знойдзем. Знайшлі Джоан. А дзе яна зноўку падзелася? А во. Вунь там. А гэта дзе? Гэта не ў гэтым пакойчыку, дарэчы. Гэта дзесьці у іншым месцы. Прычым далёка. А дзе гэта? У космосе? Ну, просто там ужо космос. Щось я не зразумеў. А, дакладна, там ж рэактар яшчэ. Вітанкі, вітанкі, палікуй мяне трошки.
only take a moment. Там у нас есть реактор, там у нас есть Patient questionnaire. Your feedback will be технопаты. Технопатов мы забили ці не? Я не памятаю. А, яна ў гэтым вось пакойчыку, у які я не змог улезці. Тэхнапатаў не бачна, то бок хутчэй за ўсё я іх забіў. Памятайце, там швэддаўся ў нас гэты самы фантом. Мы яго забілі. Але пралезці туды не змаглі. Трошкі не далі рады. І вось зараз прыйшоў час пазаймацца акрабатыкай, таму што гэта ў нас не проста штосьці там, гэта ў нас друга сцэна. Шо? Ты адкуль? Гэта было раптоўна. Я нават спужацца не паспеў, таму што, трошкі не паспеў. Ой, туды караскацца дужа непрыемна. Магчыма, нам дапаможа наша здольнасць вось гэтая. Давайте захаваемся і будзем эксперыментаваць. У нас ёсць здольнасць. Мы можам рабіць ось так. Ай-яй-яй. Хопа. Ужо няблага. Ужо добра. Адсюль караскацца менш, але ўсё яшчэ да халеры. Так. Захоўваемся і асцярожна робім сваю справу. Так, не даскочылі. Спакойна, нічога не было. Гэтак... Холера! Якая непрыемная рэч. Як жа я люблю платформінг. Хто б ведаў. Асцярожна, асцярожна. За що тут можна зачапіцца? За гэтыя трубы можна? Можна. О, атрымалася. Хух. Амаль што адразу. Скатыняка прыбегла. Дзень добры, а вось і Джоан. Бэклаш реактор. Атмасфер контрол рум. Нарэшце. Вы хутчэй за ўсё не гэта самае, не ведаеце, што за пакойчык. Мы зараз нарэшце зможам адкрыць, але я яго дакладна памятаю, таму што гэта адзін з пакойчыкаў, які мяне нерваваў доўгі час. Праз тое, што туды трэба картка, а карткі ў нас не было, і мы не маглі зайсці. А цяпер можам. Цяпер усё добра. А, вунь ён. Дзякую. Там, хутчэй за ўсё, нічога надта карыснага не будзе, але ўсё адно добра, што мы гэтае пытанне вырашылі. Всё. Тут мы напакуль скончылі. Зараз ён тут побач. Гэта менавіта тое месца, дзе стаялі тыя жэўжыкі. Дзе мы пачыналі стрым.
Як вы можете заўважыць, я тут даволі ўпэўнена рухаюся, таму што ну усё ўжо знаёмае, ўсё роднае. І плюс мы прамацавалі сваю атлетычнасць. То бок там яшчэ не на максімум прамацована, але даволі няблага прамацована. Калі мы будзем на максімуме, мы будзем бегаць, прыгаць, скакаць, шо аж капец. Скрымер. Трошкі скрымераў, чаму бы і не. Так, спадзяюся, тут ніхто не узнік, пакуль мы бегалі тудыма-сюдыма. Ля. Здаецца, узнік. На кагосьці мы зрэагавалі. Дзень добры, дзень добры. Вунь там стаяць тыя жэўжыкі. А вось тут такая. Вось гэты пакойчык. Нарэшце мы яго адкрылі. Так. А навошта? Ей! Мы перамаглі. Квест выкананы, але што ў нас тут такая ёсць? У нас тут ёсць нейрамодзік. Не тое, каб надта, але ўсё адно добра. Давайте, дарэчы, прамацуемся. У нас 7 нейрамодаў, я хачу прамацаваць менавіта атлетычнасць. Вось гэта мабіліці другога ўзроўню. Incredible high jump, speed і усялякае гэткае. Нам гэта спатрэбіцца, каб выконваць заданні. Зараз будзем дашвэндлацца. 7-7. Да шо ж за музыка такая? Мне ж страшно, не рабі так, музыка. Бляха. Куды нам зараз трэба? Я вам скажу, куды нам зараз трэба. Нам зараз трэба у арбарэтум, то бок у дэндрары. Навошта? А таму, што гэткім чынам мы знойдзем Локвуда нарэшце. Я трошки падглянуў у інтэрнетах, якім чынам гэта жэўжыка знайсці. І дазнаўся. Ён у нас не трэкаецца скрэмер, не трэкаецца сканерам, таму што ў яго дэзактываваны ягоны гэты самы чып. А каб чып нанова падключыць, трэба залезці ў Deep Storage. Там мы увядзем ягоны ID, і гэткім чынам чып зноўку будзе ў нас адлюстроўвацца на візары. Сім-сім. Алло. Я штосьці не зразумеў. А, бляха, не ў той бок. Капец, гэта ў гульнях рэгулярна сустракаецца. А ў жыцці сустракаецца не той, каб часта. Дзвюхбаковыя халер-ліфты. Так, спадзяюся, тут зараз не адрадзіўся ніхто, але нават калі адрадзіўся, у нас зараз скрэмер Incredible Speed, і мы будзем несціся міма ўсіх усялякіх фантомаў, мімікаў, як куля, але на усялякі выпадак усё адно захаваемся. Нам зараз трэба у Deep Storage.
Вось туды нам прапануюць шукаць Гранта Локвуда, але насамрэч нам трэба сюды. Там на другім паверсе у нас есть кампухтар, у які можна ўбіваць айдишнікі і дэзактывіраваць і актывіраваць іх. Адзінае, што мяне трошкі напружвае, бо калі мы... Пачакайце. Опана. Халера, гэта полтергейст. Минус. Минус. А полтергейст где? Где скотыняка полтергейст? Все? Во, вот теперь все. Я ж яго, здаецца, адсканаваў цалкам. Шо, дзе мімік? Я чую міміка дзесьці. Дзесьці зверху, мабыць. Вітанкі. Скотыняка. Трошки напужаў. Трошки. Не звяртайце увагі. Я тут забіў 2 фантомаў, але аблутаў толькі аднаго. Ну, халера яго ведаем. Так, гэтыя жэўжыкі у нас все палутаныя. Окей. Ва! Не халера сабе, Incredible Speed. Я выбег за перыла. Ну окей. А хто гэта зрабіў? Хтосьці заблакаваў. Так, там, здаецца, нікога няма. Уверсе працягваюць шпуляць маланкі. Волонтер датабейс. Але гэта не тая датабейс, што нам трэба. Здаецца, Грант Локвуд гэта звычайны жэўжык. Не волонтер. Волонтерами, я нагадаю, тут называются ахвяры, палітвязні, якіх сюды кідалі на доследы. Так, трэба перапрацаваць всялякае смецце. Дарэчы, я трошки пагуляў па-за стрымом, загрузіў у сваё старое захоўванне і высветлілася, што вось гэты шокер супраць роботаў, асабліва калі яго прамацаваць максімальна, ён такі кайфовы, просто піпец. І тое, што мы яго не выкарыстоўвалі, гэта дужа велічэзная помылка. Ух, толькі у нас экзатычныя матэрыі. Я насамрэч запускаў гульню старое захоўванне, таму што вырашыў, магчыма, там можна будзе пэўным чынам прабегчы і атрымаць ачыўку за тое, за забіць усіх. Памятаеце тую ачыўку, якую я ўзгадываў на пачатку?
Але, як выявілася, гэтая ачыўка ні халеры не такая простая. То бок, гэтая ачыўка ў нас пра забіць усіх, і гэта літаральна забіць усіх. То бок, калі хтосьці тут выпадкова памірае, хтосьці там штосьці прападае куды-небудзь ці штосьці гэткае, то забойства не залічваецца. То бок, фактычна, нам спачатку трэба ўсіх уратаваць, каб все выжылі, і потым уласнаруч кожнага забіць. Гэтая ачыўка піпец якая складаная, і таму яе атрымала дуже-дуже мала людзей. І, вядома, я яе ўжо не магу атрымаць, таму што ў нас шмат хто выпадкова памёр. Шмат хто быў зомбёй і памёр проста таму, што ці выбухнуў, ці пайшоў у нейкае месца, дзе, напрыклад, спаліла яго. Гэта таксама не залічваецца. Калі кагосьці забілі не мы, то гэта не лічыцца як забойства. 11:29. Грант Локвуд. Я штосьці не зразумеў, што я зрабіў. То бок я яго дэзактываваў. Hello, nice to see you. І якім чынам гэта мне дапаможа? Ну, зараз, ну, просто калі мы раней выходзілі ў космас, мы яго не бачылі. Магчыма, зараз мы яго пабачым, а як гэта працуе, чаму дэзактываваны браслет будзе працаваць. Штосьці я не зразумеў. Але давайте зараз паглядзім. Так, у космас за Локвудам нас ужо не запрашаюць, дарэчы. Як вы бачыце. Цікава. Незразумела. Бог, як добра. Скрымеры працягваюцца. Цяпер нават загрузка супраць нас. Ну, як можаце заўважыць, у нас усё яшчэ ніяк не адзначаны гэты халера Локвуд. О, глядзіце, хто это у нас. Паўсюль плаваюць ледзь жывыя роботы. Ау, якія засталіся пасля таго, як мы перамаглі Дахла. Яны адключаныя, але яшчэ ледзь жывыя. Там у нас верх. Ну, не бачна. А ніякіх метак, звязаных з гэтым самым халера. Хоуп Турана Кросс. Шо гэта значыць? Я спаліў яго трэкін-браслет, і цяпер ніхто яго халер не знойдзе. Пачакайце.
Щось я не зразумеў. Такое адчуванне, што я сабе ні халеры не дапамог. Давайте ось перакладзем. Hope to run across. Що? Навошта? Як? Дык пачакайце, то бок ён тады быў не дэзактываваны, а цяпер дэзактываваны? Але раней ён таксама ніяк не адзначаўся. Халера. Шосць у мяне ёсць некаторыя ўспамены, звязаныя з Шаттл Бэй. Вось у нас ёсць Шаттл Бэй. Вось тут такой уваход. Давайте захаваемся на ўсялякі выпадак, таму што я тут рэзка пачаў зусім эксперыментаваць. О! Глядзіце, спрацавала. Я гэта узгадаў, што штосьці там пісалася некаторыя парады наконт таго, як можна знайсці яго без трэкінгу. І гэта сапраўды спрацавала. Стапе. Ну, все, хутенько бежим назад. Мы занесли чипсики. Витанки всему. Зараз почитаем. Спрацавалі парады, але ну все ж таки мы яго нячэсна знайшлі. Так, що ми за чипсики знайшли? Jet Boost. А, ми бустим наш джетпак. Ну, можна сказати, що з чесноком. Неблаго. На што мы яго абмяняем? Ну, насамрэч, яно не надта карыснае, гэта просто прышпільна. Не, давайте нічога змяніць не будзем, гэта можа калі-небудзь потым спатрэбіцца, але не зараз. Так, гэтае другаснае заданне мы выканалі. Гэта не цікава, гэта доўга. Давайте выконваць вось гэтае. Нам яшчэ трэба знайсці одну лічбачку на намаляванай мапе. Дзе мы не былі? Мы знаходзілі лічбачкі у Power Plants, мы знаходзілі лічбачку... Давайте на Шаттл Бэй зазірнем, дарэчы.
Крюк Water's, Power Plants. І дзе мы яшчэ штосьці знаходзілі? А я ўжо і забыўся. А, і на Шаттл-Бэй мы знаходзілі. Дакладна. Менавіта на Шаттл-Бэй мы знайшлі одну лічбачку. Адпаведна, нам туды не трэба. Нам трэба кудысьці ў іншае месца. Так. Куды мы можем паркануться? Психотроника не хочу. Давайте все ж таки на Арбаретум. Там есть лифт, там, коли что, можно всякого понарабить. До речі, давайте глянем статус. А, як я и думал, у нас до холеры мат радиации. Оп. Все, почистились. Так, спадзяюся, мы зараз не улов, что не бэмкнемся, тому что я могу насамрэч. Я ў гэтым сэнсе таленавіты разбіцца. Гэта прасцей просто. Так, вось у нас Арбаретум. Але ж прыгожа, вы паглядзіце як. Вітанкі Рэгана. Арэгана, я шмат разоў казаў, што вось мы дапраходзім Прэй літаральна на гэтых выходных, і потым ужо будзе праца. Я ж гэта казаў. Нам ж Прэй трэба дапрайсці, не будзем ж мы яго кідаць. Таму вось сёння мы дапраходзім Прэй, заўтра яшчэ адзін раптоўны гульнявы стрым. Апошні за ўсё лета. Ну, можа, якія яшчэ хаўпчыкі будуць, але агулам гэта будзе апошні за ўсё лета. Заўтра будзе сюрпрызавы гульнявы стрым. Яго патрэбна зрабіць. Ну, вось проста патрэбна. Вы там зразумееце, калі я яго зраблю. Скрэмер. А, дарэчы, штосьці зялёнае. Так, вось мы зноўку у Арбаретуме. Так, гэта нармалёвыя чувачкі лётаюць. Всё добра. Вось спакойна. Цяпер нам трэба шукаць на мапах на кожным першым паверсе, каб у нас супадала вось гэтая халера. Замаляваная нататка. Відавочна, гэта не ў Арбаретуме, таму што ў Арбаретуме нічога падобнага я не бачу. У Крюк Water's мы ўжо былі. Хутчэй за ўсё, нам трэба ўсё ж такі ў гад зазірнуць, тым больш, што там у нас ўсё яшчэ ёсць магнітасфера, якую мы не выключылі. Дабіваем роботаў, якія яшчэ жывыя. Станцыя, як вы чуеце, пакрысе разбураецца. Але мы не звяртаем увагі. Так. Меце перапрацоўваем, набойчыкі гэтыя перапрацоўваем.
Агулам можна перапрацаваць і гэты пісталет, але няхай будзе. Можа спатрэбіцца, каб кагосьці глушануць. Так, у нас ёсць лекі. Усе. У нас ёсць чэпсягі. Чэпсягі ёсць. У нас ёсць... А, не, гэта цукеркі. Вось у нас... Emergency глюкоза. Не, гэта таксама, відаць, не чыпсікі. Emergency глюкоза, гэта таксама адчуваецца як цукерачкі. Так, даволі няшмат у нас ресурсаў, таму выкарыстоўваем асцярожна. Трэба часцей карыстаць магію, таму што у нас да халеры мана поўшанаў. Ага, я памятаю гэта частка малюнку. Дарэчы, ёсць адчуванне, што менавіта у гаце Gravity Utility туннелі у нас будзе вось гэты апошні кавалачак мапы. Зараз дазнаемся. Ну, у гаце, насамрэч, я баяўся шукаць, таму што калі шукаць, то там згубіш да халеры часу. Таму што, ну, вы бачылі гэты туннель. Ён здаравенны, што піпец. Там згубіцца проста ізі. Ізейша. Вось гэта мы дзе. Карга-туннель. Давайте Пакедава. Ніндзя зноўку пашла швэндацца куды ісці. Окей, поспехаў табе. Ну, слухайце, складана сказаць. Вось гэта трошки выглядае як тое, што нам трэба. Але, ну, цяжка. Карацей, зараз мы зноўку ідзем да магнітасферы. Потым сюды зазірнем. І яшчэ тутака пашвэндаемся. Тым больш, што тутака мы нібыта не швэндаліся. Тыя часткі, у якіх нас не было, яны пазначаныя шэрым. Але тут увесь туннель абазначаны шэрым. А чаму? Ну, мы ж там былі 100%. Так, возьмем больш сур'ёзную зброю. Я нібыта чую міміка. І ліхтарык падказвае, што нешта тут адбываецца не тое. Ці гэта на мяне ўжо так рэагуюць? Таму што я б не здзівіўся. Возьмем наш залаты пісталет, у якім да халеры набойчыкаў. І паляцелі. Так. Усё ўнізе. То бок гэта ў нас тупік. Арбарэтум. Тутака ў нас адчынена, не? Не. Гэта не выглядае як месца, якое мы можам адчыніць. Тое месца, якое мы шукаем, мае сходы. Сходы і пакойчыкі. То бок гэта не будзе вось гэты асноўны туннель.
Дзень добры. Як ваши справы? Пэўны момант тут подрубалі. Так. Крышталоиды. Крышталоиды. Стопе, стопе, стопе. Бляха, насякомыя задзяўбалі. Як же я не люблю лета. Тут трэба праскочыць хуценька. Таму што вось там у нас дакладна былі крышталоиды. А вось тут у нас ёсць магнітасфера. Здаецца. Ці не? А, не, гэта не тое. А дзе ж тады магнітасфера? Давайте адрамантуем гэтую лухту. Гэта было так даўно, што я, шчыра кажучы, ўжо не памятаю. Магчыма, гэта было вось тутака на шляху да транспартнага туннелю. Maintains tunnel, психотроника. А, во магнітасфера. Сапраўды, сапраўды. І там штосьці тырчыць. Ля, там тэхнапад торчыць. Слухайце, я не хачу вось гэтак ім займацца. Откуда вылез? Иди в сраку. Говна ковалок. Так, а мы его разнесли ці як, ці што? Складно сказать. Normal gravity detected. Plasma shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Да ты помрешь уже, ці не? Непрыемна нас тут сустрэлі, тым не менш. Пальчаткі. Хова. Дзень добры. Warning, plasma shockwave imminent. Ого. Колькі тут смачненько. Shelter, plasma shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Ауч. Магнітасфера ўсё яшчэ не адрамантаваная, таму яна можа нам трошки папсаваць настрой.
Уважліва аглядаемся. Тут могуць быць, напрыклад, роботы. Warning. Plasma shockwave imminent. Warning. Seek shelter. Plasma shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ретрит. У нас там ткач. Фантома мы хуценька забілі, але ткач гэта праблема. Але калі я не памыляюся, у нас на гэтую праблему ёсць адказ. Я, здаецца, маю. Во. Не яно. Не тое. Карацей, ёсць пэўны чып. Нажніцы не ёсць пэўны чып, які прыбірае страх. Таму што асноўная зброя ткача гэта страх, ён нас пужае, і мы не можам па яму пацэліць. Але ёсць чып, які гэты страх прыбірае. Толькі калі мы яго знайшлі. Феррактор гэта іншае. Конвертер. Слухайце, ёсць імавернасць, што мы яго проста не знайшлі. Непрыемна. Але бывае. Ідзі сюды. І все. 3, 2, 1. Ауч. Просто подскочили и нашпуляли ему. Який утульний гальйон. Так, тут живих нема. Усё прочитано. А гэта можна ламануть. Plasma shockwave imminent. Давайте дочакаемся нового выбуху и ламанем. Warning. Seek shelter. Plasma shockwave in 5, До речі, 3, 2, 1. калі мы заходзілі ў тоннель, у нас было 100 набойчыкаў. Зараз засталося ўсяго нічога. Да бляха. То бок усе тыя рэсурсы, на якія я збіраўся нейкую надзею палажыць, усё яно скончылася даўно. Так, гра на ASX... О, карацей, доступ. Shockwave imminent. Warning. Seek shelter. Plasma shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Мы можем часова яе адключыць. Warning. Magnetosphere deactivated. Solar radiation exposure at maximum. Ля.
трэба бегчы. Microgravity detected. Зараз яна дэактываваная і можна пашвэндацца тут палётаць. Паглядзець, што мы не пазбіралі. А я, дарэчы, не ўпэўнены, што мы штосьці не пазбіралі яшчэ. Таму што, здаецца, ўсё, што трэба, мы тут ужо ўхапілі. Але давайте яшчэ раз паглядзім. Бо з'явілася магчымасць. Слухайце, раней тут лётаў нябожчык. Дзе ён падзеўся? Я дакладна памятаю, як лутаў кагосьці. Цікава. Ён у фантома ператварыўся? Low gravity detected. Так. Парамантавалі. Все, зараз яна запусціцца, бачце? Дарэчы, паглядзіце, як я высока скокаю. Я аж захрас дзесьці. Гэта таму, што я атлетычны. Так. Magnetosphere activated. Так, магнітасфера актывавалася, няхай. Пняю, так бы мовіць, у гэтую самую. Але нам трэба знайсці мапу. Мы ўвогуле за гэтым сюды прилетелі. Насамрэч, той малюначак, што я маю, не падобны да вось гэтага. Але давайте паглядзім. Магчыма, яго просто намалявалі дрэнна. Warning, plasma shockwave imminent. Смаколики. Люблю атрымліваць смаколики. Seek shelter. Plasma shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Ауч. Добра, не чапаю. Що ти одразу свариться, ну? Не тое, каб часта мы тут знаходзім цяпер смаколікі, таму што мы тут ужо фактычна ўсё абдаследавалі. І смаколікі, яны выключна схаваныя. Warning, plasma shockwave imminent. Все, що ми цяпер знаходзім, гэта супер. Warning, seek shelter. Супер Plasma схаванае. shockwave in 5, 4, 3, 2, 1. Так, окей. Наша схованка была не тутака. Але дзе? Што гэта лётае такое прышпільнае? Давайте паспрабуем зазірнуць у тую халеру, якую мы разблакавалі надойчы. То бок у нас там ёсць... Мы на мінулым стрыме разблакавалі мясцовае транспартнае, карацей, штосьці. Вось гэтая вось лінія транспартная. Магчыма, дзесьці тамака яно ў нас і схавана. Тут у нас да халеры забітых жэўжыкаў. Палутанага шмат чаго. Мы тут доўга лёталі, мы тут шукалі кагосьці. Ну мы шукалі шлях, каб разблакаваць ось гэтую халеру. І ў выніку разблакавалі, сапраўды.
Вітанкі. Так, тут піпец якая прыгажосць. Тут пагаджуся на 100%. Таму што мы ўжо ў фінальнай частцы гульні і вось гэтымі залатымі ніцямі аплецена літаральна ўсё. Вось проста ўсё. Так. Operator approach. Тут у нас уже довольно все полутано. Вы откуда взялись? Скоты некие гэткі. Давайте зазернем у Карга-Бэй. Ёсць імавернасць, што менавіта там на першым паверсе у нас будзе тое, што мы шукаем. What? Трэба знайсці гэтую мапу і трэба знайсці гэты скарб. Таму што ну цікава. Там яшчэ, ну, вось мы зараз знойдзем 4-ю з 4 лічбачак, а потым нам яшчэ трэба будзе вызначыць парадак гэтых лічбачак. Gravity detected. Ну, это не халер не проста. Так. Туннельчик. Вось мы выходим у Карга-Бэй. Где тут выход? Где гэтая халера? А, во. Home gravity detected. Вітанкі. Давайте глядзець мапу. Гэта вось у нас першы паверх. Окей. І так, гэта тое месца, што трэба. Божухна. Нарэшце. Вось менавіта вось гэтая коробка, у якой мы былі. Гэта менавіта вось халера. Пачакай, я яшчэ не знайшоў. Так, мне ўжо адзначылі, што я знайшоў, пры тым, што я не знайшоў. Бляха! Ідзі ў сраку! Detected. Ты там ашалеў ці як? Я тут трошки заняты быў. Кошмар. Мы просто вось так шлі, шукалі мапу скарбаў, знайшлі кашмару. Ну, цяпер яго трэба будзе забіць. Таму што мы ўжо дастаткова моцныя. Home gravity detected. Паўтаруся, у нас ужо фінальная частка гульні. Мы ўжо лютыя не менш за гэтага кашмара. Дзе ён там? Хе-хе-хе. Что, ты сюда не можешь пройти? Серьезно? Бляха, який ён напружений. Хе-хе-хе-хе. Ну что ты там? А что ты не подойдешь? Что ты ровешь? Ты куды? Алло? Ау! Ретрит. Я заблукал. Где я? Скотыняка дзёбнуў нам па
у плечі, так би мовити. Що ти тут? Ай-яй-яй. Ой, да не рави. Ён ужо памёр, але ягоныя праджэктайлы яшчэ паспелі нам у плечы дзёбнуць. Дык вось, во, 5. Вось гэтую лічбачку увесь час мы шукалі. Такім чынам, мы знайшлі усе часткі мапы скарбаў. Вось, у нас ёсць 1, 3, 5, 6. Для таго, каб іх выкарыстаць, трэба нам зараз залезці ў Крюквотерс. Для гэтага нам відавочна трэба выйсці ў космас. Тут ёсць скатынякі які-небудзь? Здаецца, не. Выйсці ў космас і даляцець зноўку да Дендрарыю і адтуль патрапіць у Крюквотерс. То бок на палубу каютную. Ля, як мы высока скочым. Цікава, нас там будуць зараз чакаць на выхадзе. Тому што звычайна вось менавіта тут канычкуюцца ўсялякія непрыемныя жыўжыкі. Таму трэба зараз будзе добра, хутка паляцець. Скрымеры працягваюцца. Microgravity detected. Так, здаецца, нікога няма. Хтосьці заўважыў. Damage detected. Seek medical attention. Ідзі ў сраку, гэта тэхнапад з турэлькамі. Гэта тэхнапад з турэлькамі. Пуня табе ў сраку. Заліло мне ўсё крывёю. Зараз мы палікуемся. У нас ёсць чым палікавацца. І паляцелі зноўку ў арбарэтум. Так. Вядома, гэта мы ў выніку выканаем далёка не ўсе заданні, што хацелася б. Шмат чаго мы не знайшлі, таму што пайшлі іншым шляхом па сюжэту, шмат чаго мы не знайшлі проста таму, што не знайшлі. Напрыклад, тут усё яшчэ да халеры кантрабандысцкіх нычак, якія мы не выкарысталі. З гэтым, вядома, трэба будзе разабрацца, але магчыма, я гэта памацаю ўжо па-за стрымамі, ці калі-небудзь потым будзем перапраходзіць нейкім гэткім чынам. А зараз мы вось знойдзем скарб, я яшчэ не ведаю які, і пасля гэтага будзем фіналіць гульню. Мы зможам пабачыць шонайменш 2 канцоўкі. І іншая справа, што ў нашым выпадку хутчэй за ўсё яны надта адрознівацца не будуць. Во, нам літаральна паказваюць Abigail Workstation, гэта той кампухтар, у які трэба ўводзіць лічбачкі, якія мы знайшлі. Дзень добры. Не звяртаем увагі, бяжым. У нас зараз спрынт проста люты. Оба! Хова! Хова! Ой, як я перасоўваюся па станцыі.
Вось сур'ёзна, дзякуючы таму мне не толькі падабаецца інтэр'еры, але дзякуючы таму, што мы шмат напрыгодніцтвалі у гэтай станцыі, яна ўжо сапраўды як родная. Ужо ўсё да халеры знаёмае. Кожны закуток. На ўсялякі выпадак стэлс. Можна пайсці адразу да воркстанцыі, але гэта не тое, што трэба рабіць. Трэба рабіць нам наступнае. Ідзем сюды. Не халер я моцны. Дзень добрый. Потым ідзем сюды. І вось мы ў тым месцы, дзе гэтыя жэўжыкі гулялі ў сваё ДНД. А бляха. А бляха. Супер-пупер эпік фейл. Карацей, як трэба праходзіць гэты квест. Парадак лічбачак вызначаны тым, як яны сядзелі за сталом. Ну, то бок у нас вось ёсць 4 лічбачкі, а у якім яны парадку ідзе, мы не ведаем. І парадак гэты вызначаецца тым, як яны тут сядзелі. Але абсалютна ўсё на гэтым стале мы знішчылі. Таму што, ну, я тут кідаў гэтую гранату, якая перапрацоўвае смецце, каб перапрацаваць у смецце і атрымаць матэрыялы. І ў выніку тут не засталося анічога. То бок усе, абсалютна ўсе улікі, якія маглі б нам дапамагчы, зніклі. Ну, халер, я, шчыра кажучы, нават і не ведаю. Зараз паспрабуем рандоміць, ці я проста загуглю. Бляха, як непрыемна атрымалася. Святло міргае. Але не моцна, таму сказаць, што тут дакладна ёсць які-небудзь фантом нельга. О, а як я не заўважыў смецце. Так, дзе ў нас жыве Эбі? Перапрацаваў квест. Ой, сам сябе надурыў. Доктор Шо, доктор Фо, Кальвіно. Пачакайце, дзе ты Эбі? А, во Эбі. Торштейн. Не, вось гэта. Эбігейл Фо. Так, сапраўды, гэта тое месца, што трэба. Можа, тут будуць якія-небудзь падказкі. Халера яго ведае. Блин. Доктор Шо, ну так літаральна Шо. Даніела Шо, ну вось гэта тая пані, з якой мы шмат кантактавалі тады, памятаеце? Мы яе ж намагаліся знайсці ў космосе. Так, вось карацей клавіатура. Схаваныя скарбы. Прагучала пацешна, ну так. Ай. Калі ўводзіць як ёсць, то у нас да халеры варыянтаў. Іх перабіраць мы задзяўбемся. Тры 165. Неправильно.
Ого! What? Я ось зараз не зрозумів. Я тут збирався захраснусь на, 50 гадоў. Окей. Я не супраць, так-то, ну, окей, абсолютно не супраць. А що ми атрымалі? Я неяк быў трошки ў шоку, таму не заўважыў. Во, що ми атрымалі. Adventures Toolkit, версия 1.x, чипсет crafted by Abigail Fow, як узнагарода для таго, хто пераможа ў трэжа-ханце. Карацей, мы зараз зробім нейкі да халеры карысны чипсетик. Идем до станков. Станок у нас у кафетеры. Бляха, я пробег мимо. Станок у нас у кафетеры. И там можа зараз хтосьці быць жывы, таму асцярожна. Ляцім, шо дурныя. Ёсць хто жывы? Не, няма. Так. Adventures Toolkit. Зараз паглядзім, що ён карыснага робіць. Вітанкі. Дзякую. Дзякую за віншаванні. Давайте паглядзім, що мы атрымалі. Що за узнагарода такая? Чипсет у нас да бронекамізэлькі. І що ён робіць? Your Game Master is proud of you. То бок намі ганарацца. As a reward, you get the following. Павялічвае перапрацоўку. Ну, вось мы больш смецця можам перапрацоўваць. Павялічвае крытычнае ад ключа. Дзякую за вадзіцу. У нас лепш працуе фонарик, ліхтар, то бок. Халера. Жарем. Я кром ліхтара яшчэ мы на карачках паўзем па стэлсе больш хутка. Ну, нібыта неблагая рэч. Давайте паглядзім, на што яго можна змяніць. Во, газета лухту можна прыбраць, паставім сабе Toolkit. 40 градусаў. Спачуваю. У нас таксама спёка, але не 40. У нас 10 тридцатник. Так, ну мы перамаглі. Мы выканалі амаль што ўсе. Так, а гэта што? Угу. А гэта дзе? У лоббі? Ну окей. Давайте зараз пойдзем у лоббі. Магчыма, яшчэ нейкі другасны квест выканаем. Але агулам мы зараз ужо будзем рухацца да фіналу. Мы ўжо трошки бачылі гэты фінал, таму мы упэўнена можам сказаць, што калі мы прыйдзем да нашага братца, там пачнецца фінал, таму што мы ўжо выпадкова націскалі на гэтую кнопачку і ўжо бачылі, што здарыцца. Так. Скреймеры працягваюцца. Якія мы хуткія, божухна. Таямнічая музыка зноўку. Музыка кайфовая, але ў мяне проста ёсць адчуванне, што яна
Нейкая рандомная. Дарэчы. Ёсць тут яшчэ одно месца, якое я хацеў бы паказаць. Калі я праходзіў і рабіў злое праходжанне, я тут знайшоў аднаго нябожчыка, які дуже цікавы. Hello, are you here for an appointment? Вон там. Як бы туды заскочыць? Ну, давайте просто оббяжым. Карацей. Не звяртай на нас увагі. Вунь там знаходзіцца нябожчык. Давайте ўсё ж таки на ліфце. Так будзе прасцей. І гэта нейкі прафесар батанікі. І гэты прафесар батанікі вырошчваў тут асаблівых раптоўна памідораў. Што адбылося? А, про тое, што Ціханаўскага вызвалілі. Так, я бачыў навіны. Гэта я бачыў, гэта добрыя навіны. Усіх, дарэчы, віншую. Гэта сапраўды файная рэч. I expect reduced time to maturity, increased yield, and an above normal salutary effect. Hopefully, it doesn't taste like shit. I just need permission to run the plan through the fabricator. Карацей, зараз будзем вырошчваць памідоркі. Яшчэ перапрацуем смецце. Яшчэ можна перапрацаваць 0 wave трансмітары, няхай будуць, а вось EMP дакладна можна перапрацаваць. Яно нам не трэба абсалютна. І гэта можна перапрацаваць. Вось атрымаем 8 металаў. Няблага. Карацей, зараз мы ідзем сюды. І вось тутака у нас жудасная музыка і сістэма паліву. У гэтую сістэму мы закідваем угнаенне. Спецыяльнае. Суперскі угнаенне. Потым запускаем машину і вырошчваем на вось гэтым кусце супер памідор. Тут, вядома, трэба будзе пачакаць, пакуль ён вырасце. Hello, good to see you again, Dr. Yu. Во. Джаман Томато Суперіор. І, карацей, гэта памідор дуже асаблівы. Ён, калі яго з'есці, аднаўляе нам усю ману. То бок ён таксама анамальны, ён таксама звязаны з эфонамі. І дуже неблагі. Ля, у нас гранат для перапрацоўкі колькі. Ля, колькі у нас дроцікаў. Так, що гэта было? А, гэта я п'яны. Выбачаюся. Наклюкаўся трошки. Welcome. Maybe I can help. Давайте пораскидываем гэтых гранат. Бляха, не туды. Та бляха, не туды. Я ось туды намагаўся кінуць. Во, трошки металу атрымаць, гэта добра. А што ў нас там перапрацавалася? Штосьці не тое, каб штосьці і перапрацавалася насамрэч.
Ну няхай. Hello, nice to see you. Зараз яшчэ перапрацуем турелькі, якія сваё ўжо адпрацавалі. І цябе, хутчэй за ўсё, выпадкова таксама перапрацуем. I'll have you feeling better. All done. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. А не, вы же My красавельчик. mistake. Яшчэ трошки металу. Органіка, синтетика. Добренько. Яшчэ синтетика. Тут мы все перапрацавалі, гэта я памятаю. Давайте, дарэчы, паглядзім, ці перапрацоўваюцца трупы тыфонаў. Нібыта перапрацоўваюцца. І нават не тое, каб мала гэтага арганічнага матэрыялу. Даецца, проста фішка ў тым, што яго нельга цягаць. І таму яго нельга скласці ў поўную купу, каб вось гэтак можна было кінуць і перапрацаваць. Яшчэ трошки экзатычнага матэрыялу. Яшчэ можна гэтых перапрацаваць. Таму што, ну а чаму бы і не? О! Так, мапа у нас ужо ёсць. Дзверы адчыненыя. І з выжыўшым усё складана. Насамрэч, я не ведаю, як менавіта мы будзем ратаваць тых жэўжукаў, якія выжылі, якія зараз знаходзяцца ў лайф-супорце. Але іх дакладна трэба будзе ўратаваць. Hello, nice to see you. Вітанкі, вітанкі. Дабілі. Палуталі. І тут таксама трэба лутануць. А што гэта за дарэчы? Вы паглядзіце, колькі тут панавырошчвалася прадуктаў. Гэта можна есці? Гэта бананы, іх можна есці. То бок хіліцца. Кайфова. Слухайце, я тут столькі часу бегаў і ніводнага разу ураджай не збіраў. А гэта ж ежа, гэта ж важна. Скайкін промінг-гранаты. І халеры сабе. Так, тут у нас яшчэ бананы. Колькі ж тут бананаў. Файна. Тут врошчылася штосьці, хутчэй за ўсё таксама памідоркі. А тут яшчэ лімоны. Аптэчкі могуць скончыцца, таму... Ой, божух, наколькі іх тут така. Таму на ўсялякі выпадак збярэм. Hello, are you here for an appointment? Таматы. Гэта звычайныя джаман-таматы. А мы там вырошчваем, вось там у нас вырошчваецца superior, то бок люты тамат. Давайте сюды, дарэчы, кінем гранатку. Яшчэ трошки металу.
Што у нас яшчэ ёсць металічнае? Hello. Good. Гэта хутчэй за ўсё не перапрацоўваецца. Гэта у нас які аператор? Слухаць, ёсць імавернасць, што гэта навуковы аператор. Давайте ламанем, таму што калі гэта навуковы, то гэта дужа добра. Таму што ўвогуле на ўсю гульню навуковыя аператары пакуль што былі толькі ў псіхатроніцы. Requesting new operator. А яны дужа важныя, таму што яны аднаўляюць ману нам. Transstar civil or not. Scanning. Neuroimaging shows your mental resources are great. Ей! That should help you concentrate. Вось гэта файная халера. Трэба будзе запамятаць. У будучым гэта дакладна спатрэбіцца. Так, ну ты растеш там, памідор. Памідор не спяшаецца. Той момант, калі мы прыйдзем вунь туды, станцыі капец. Таму не гэта самае, не ляцім надта ўперад, таму што ну трэба развітацца з гэтай прыгажосцю. Hello. Good to see you again, Doctor. Давайте, дарэчы, паглядзім, колькі мы паназбіралі металу. Сюды можна скінуць што? Бананы не скидываем. Это пакідаем 22 банана, 17 лимонаў. Вось гэта мы падрыхтаваліся. Вось гэта я разумею. О, 19 металу. Гэта дужа добра. Зараз яшчэ зробім сабе нейрамодзікаў. Нагадаю, што мы ведаем, што нам трэба пакінуць некаторую колькасць экзатычнага матэрыялу, каб зрабіць тую халеру, якая дапаможа нам у фінале, таму не на ўсё робім нейрамодзікаў. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. Давайте пойдзем паглядзім, як там расце памідор. Будзе цікава, калі ён яшчэ і расце ў рэальным часе. Так? Сапраўды, глядзіце, ён расце ў рэальным часе. Давайте упэўнімся. Ці ў рэальным часе ён расце. Ці будзе скокаць. Таму што зараз я бачу, што ён не павялічваецца. А, усё, ён вырас. Hello. Nice to see you. Ды гэта дайце мне сабраць-то. Алло? Мы ўвесь час глядзелі, таму мне не дае зараз сабраць. Алло, суперыер. Дай. Дай. Ну я хочу гэты памідор. Бляха, давайте выйдем и зайдем.
Цяпер ён саромеецца, бо мы на яго глядзелі ўвесь час і таму не хоча давацца нам у рукі. Так. Разварочваемся і такія блінк. Ён нам хутчэй за ўсё не спатрэбіцца, бо ў нас да халеры мана поўшынаў. Рэальна да халеры. Бо я ў асноўным карыстаўся не магіяй, а зброяй халера. Тым не менш. О, суперфрукт. Вось цяпер ён вырас. Цяпер ён буйны. Так. Эксперыментальны фрукт зроблены доктарам Ховардам. Няхай будзе ў нас у кішэньцы на ўсялякі выпадак. Выканалі квест. Вясёлая ферма. Жараем штосьці зялёнае. Дык ты ж бачыла арэгана, ён не зялёны. Ён не зялёны, ён такі. Яшчэ ў мяне ёсць думка. Магчыма, мы зможам выканаць другасны квест, пра якога нават не ведаем. Сапраўды, можам. Гэты квест доктор Ігве нам не даў, таму што ён памёр. Але ось там у паралельным праходжанні злым я яго выканаў, таму што раптоўна ў злым праходжанні доктор Ігве ў мяне не памёр. Таму я ведаю, як яго выканаць. Карацей, калі б ён быў жывы, ён бы сказаў: прыйдзі, калі ласачка, ў мой пакойчык і каля карціны падрубі гэтую музыку. На гэта адгукнецца схаваны сейф, і ты зможаш яго залутаць. Мы з ягонага трупа падабралі музыку, якая актывуе сейф. І зараз скарыстаемся маімі вось гэтымі не зусім чеснымі ведамі і запусцім нешчырым чынам. О, спрацавала. Яшчэ 3 мана поўшчына. Некі да халеры чыпсецік, нейрамод і флешка з запісамі музыкі. Доктор Ігве, калі вы не ведалі, выкарыстаў нейрамод для таго, каб стаць музыкантам да халеры. А колькі ў нас нейрамодаў? Можа яшчэ... у нас 8 нейрамодаў, яшчэ штосьці можна будзе мацануць. Што мы яшчэ мацанем? Гэта прамацоўваць позна. Атакі ключом бонусныя пашкоджанні. Супер стелс.
Вось што можна прамацаваць. Глядзіце, у нас можна мацануць пашкоджанне ад зброі. З улікам таго, што мы на зброю пакладаемся даволі актыўна, гэта варта зрабіць. Ну што, ідзем да фіналу. Здаецца, ўсё ж такі прыйшоў час. Зараз будзе мяса. Брательнік, чакай, я іду. У нас 60 набойчиков до дробаша. 35 набойчиков до пистолета. Короче, дробашом будем крастаться. Опа. Ну шо, понеслось? I promised you my arming, Kate. All I ask is you hear me out first. And you can blow Talos 1 to pieces if that's what you think is best. I don't think you'll do it. I know. Because I used to think we couldn't be trusted to play with fire without burning the house down. But you convinced me. You showed me anything was possible, even if the price was steep. That part of you is still in there. We can make history, Morgan. Not those leeches on the TranStar board of directors, not Mom and Dad. You and I. Just like we planned. We've got the data to confirm what you suspected. And Carl is broadcasting a neural signal. A secret message reaching to the stars. What I want to know is what is the message? And who is listening to it? А ён зараз прыйдзе. I think you know. Ever since we first tested the Typhon neuromods, you've known. This fabrication plan is for the null-wave device prototype you conceived. It will hijack the Carl signal and use it to deliver a massive shock to every Typhon organism at once. Take it. Рагана, я ўжо зламаў яму нагу. Калі не верыш, можаш зазірнуць у мой стым. Там ужо ёсць ачыўка за тое, каб Why won't you take? мы яго заб'ем. Morgan! Давай! Я шо робіцца? Так, Рагана, мы ўжо гэтае таргерылі. І потым загрузіліся, каб паспець выканаць усе другасныя заданні. Таму што, гэта быў да халеры відавочны фінал, і нам не хацелася занадта хутка скончваць гульню. І тады мы фінал не прайшлі до конца, а зараз мы яго пройдзем до конца. Мы пройдзем дзвюма шляхамі. Можна станцыю знішчыць, таму што зараз у нас ёсць абодва ключа, каб яе знішчыць, і можна станцыю выратаваць. Абодва сцэнарыя мы з вами выканаем. Для абодвух сцэнарыяў нам трэба да рэактару, таму што, па-першае, каля рэактара у нас фактычна апошні станок, які працуе.
які дазволіць нам стварыць ключик. І з дапамогай рэактару мы выбухнем станцыю. Карацей, у любым выпадку нам трэба ісці да рэактару. Спачатку мы станцыю ўзарвем, а потым уратуем. Загрузіўшыся. Неадначасова. У мяне тады, калі я гэта глядзеў, у сэнсе. А як нам трэба было ўратаваць Алекса? Ну, нам толькі што напісалі, што мы яго не ўратавалі. А што трэба было зрабіць? Ён там страціў свядомасць і плаваў у космосе. Ну, то бок я яго не забіваў, але, бачце, і не выратаваў. Good afternoon. Зараз тут Carlos. будзе мяса. Усё піпец як жудасна. Мала таго, што паўсюль будуць лётаць гэтыя залатыя ніці, як раней лёталі, дык яшчэ цяпер вось гэтыя тэнтаклі. Тэнтаклі дужа непрыемныя, але ў іх няма свядомасці. То бок яны нас не пераследуюць, яны лётаюць пэўным шляхом, пэўным маршрутам, і нам толькі трэба глядзець, каб у іх не уляпацца. А нават калі уляпацца, то яны, халера, яны не надта боляча б'юць. Мімікі. Скотыняка. Полтергейст. Лётает тут. Разумееш. Я ўжо полтергейстаў магу бачыць нават без гэтай самай. Без дапамогі. А? Рэтрыт, там яшчэ адзін полтергейст. Біць усю гэтую шматлікую лухту ўжо літаральна няма сэнсу, бо іх піпец колькі. Таму проста ідзем да рэактару. Мы з вамі прамацавалі атлетычнасць, мабільнасць, таму фактычна мы можам збегчы нават ад кашмару лёгка, проста лёгка. Паглядзіце, што там робіцца. Якась халера. Божухна. Дзень добрый. Дзякую. Шоплы працягваюць лётаць. Hello, nice to Выхад у космас, дарэчы, заблакаваны. Абодва жэўжыка, якія маглі б нам штосьці жужжаць у вушы, мёртвыя.
і брацельнік, і студзень. Студзеня мы забілі яшчэ 10 тады ў сярэдзіне. Тым не менш, зараз, вось, бачыце, нам туды трэба ўставіць ключы. Зараз мы гэта паспрабуем зрабіць. Пачакай. Я забыўся. На вось сюды. А, ключ жа ж яшчэ зрабіць трэба, божухна. Шо, выбухаем станцію? Adrenaline. And another dose of Morgan cell lights. Do it. А, ну яшчэ трэба стрыгерыць. Давайте зробім солід захоўвання. На той выпадак, калі раптам хутка захоўванні сапсуюцца. Там тентаклі лётаюць. А што трэба зрабіць? А, гэта на масту трэба зрабіць. Гэта таксама трэба зрабіць на масту. А нульвейв трансмітер нам спачатку трэба будзе ўсталяваць у псіхатроніцы і таксама на масту актываваць. Окей. Карацей, мы падрыхтуем абодва варыянты, а потым прыйдзем на мост і будзем эксперыментаваць. Зараз нам у псіхатроніку. У псіхатроніку лепш ісці з лоббі, таму зараз нам на ліфт і ў лоббі. Як я ўжо казаў, хутчэй за ўсё, фіналы будуць не надта адрознівацца, але няхай мы паглядзім абодва. Obstruction detected. Please clear aperture of the breach. Так, бяжым да ліфта. Ну, гучыць кайфова і выглядае кайфова. Адчуваецца, што станцыя, якая і без таго развалівалася, ёй зараз увогуле піпец як дрэнна. Так, котлетку з'ем. І огурочок. Ідзіце ў сраку. Там быў ткач. Але ўжо начхаць. Іншая справа, пачакайце, давайте вернемся, давайте зазірнем, ці пайшлі адтуль людзі. Таму што там ж яшчэ людзі. Іх тэарэтычна можна было б уратаваць. Так, зараз разварочваемся і ідзем роўна ў іншы бок. І так, хоба. Таму што яны там побач стаяць, адпаведна, ну, і калі яны там застануцца, то яны памруць. А там ёсць шаттл, на якім прыляцеў Дахл, і на гэтым шаттле можна было б збегчы.
Дзень добры, як вашыя тут справы? Дзень добры, дзень добры. Справы трошки дрэнныя. Ну, то бок, нябожчыкаў не бачна. Як быў дахл, так і застаўся. Але фантом ёсць, то бок хтосьці ў яго ператварыўся. Адпаведна, упэўнена казаць, што усе яны жывыя? Нельга. Як мы непрыемна сутыкнулись. Трошки поснедаем. Окей. Карацей, наших жэўжыкаў, уратаваўшыхся, тут дакладна няма. Тады ідзем обратно. Ну, то бок не обратно, мы ідзем у лобби, каб з лобби пайсці ў псіхатроніку і там усталяваць апарат. І потым мы ідзем на капітанскі мост і там вырашаем, ці мы падрываем станцыю, ці мы яе ратуем. Ну, здаецца. Давайте, дарэчы, пераправерым. Абджектіўсы. Так, сапраўды, на капітанскі мост трэба зазірнуць. Тут у нас адбываецца трындзец. Відавочна. Ляш робіцца. Ух. Блин, але ж ачыўкі па уратаваць усіх і забіць усіх, это ж просто жесть, якія яны тут складаныя. Нават не ўпэўнены, што іх увогуле... Ну, то бок, з улікам таго, што іх маюць толькі 1%, зусім не дзіўна, што яны гэткія складаныя. Так, просто бяжым. Скотыняка. Паляпшэнне зброі, не халеры сабе. Так, палтаргейст, штосьці там ад нас хоча, мы яго ігнаруем. Аднаўляем... калі ласачка. Пані. А можна мне... А чаму мне не можна? А чаму мне не можна? Скотыняка! System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Дробная поскуть. Рамантуем.
Давайте похилимся трошки. У нас шмат ежи. А! Мінус ткач. Так, дзе у нас гэтая халера? Що гэта за гук быў такі? Hello, nice to see you. А, вось гэтая халера. Тое самае месца, адкуль мы пазнаёміліся з мімікамі, з тыфонамі ўвогуле. У тое ж самае месца трэба ўтыкнуць нуль девайс. А, турелька ж была нашая, навошта я яе знішчыў? Ляе дурны. Это ж наши турельки. Так, ну шо, ляцім. Усталёўваем на першы халера-спадарожнік. Зроблены 0 девайс. Дзень добрый. СТП, куды? Во. Деплой. Все, вяртаемся. І зараз мы ідзем на мост. Normal gravity detected. З гэтага моста мы і падарвем, і выратуем станцыю. Даволі зручна. І гэта, дарэчы, прышпільна, бо увесь час мост аніяк не быў выкарыстаны. І вось нарэшце пад канец гульні мы яго выкарыстоўваем. То бок я ўжо знайшоў гэтае месца, даследаваў яго, але аніякай карысці з яго не было. Гэта вось чыста спецыяльная лакацыя на канец гульні. Дзень добрый. Валім адсюль, таму што ну страшна. Што робіцца? І нам, дарэчы, з космаса пакажуць, як гэта выглядае. То бок вось гэты супертыфон, які нас абдымае і тэнтаклямі гвалтуе, мы яго пабачым прыгоженькім чынам. Так. Вось мы зноўку ў лобі, зараз у ліфт, на арбарэтум, то бок дэндрары, і потым адтуль на масток, там зусім побач. Дзень добры, як вашыя справы? Прыемна было пабачыцца. Атлетычнасць дужа дапамагае. Таму што я нават не ўяўляю, як з гэтым сім змагацца. Это аніякіх набойчыкаў, аніякай магіі не хопіць. Так. Тут мы захоўваемся на ўсялякі выпадак, таму што зараз там у нас будзе бязважкасць. Як вы памятаеце, там у нас пабіла шкло і ўсё разляцелася. Зараз паляцім. Скрымеры працягваюцца. Я не ведаю, як гэта атрымліваецца, то бок.
ад чаго гэта залежыць, але скрымеры працягваюцца. Стапе. Ледзь не разбіўся галавой. Ауч. Але ж прыгоженька як. Нам у гэты бок. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Уляцеў у тентаклю. Так. І вось мы на мосту. Зараз будзем выбухаць. Спачатку выбухнем, потым зробім хэпі-энд. Ну, наколькі хэпі-энд, наколькі гэта магчыма хэпі-энд. Вось гэты эфект увесь час тут адбываецца, я ўсё яшчэ не разумею, што гэта такое. Тут, дарэчы, гравітацыя ёсць. Калі я рабіў злое праходжанне, тут мяне чакаў студзень. Ён заблакаваў гэты кампухтар і сказаў, што я табе не дазволю выратаваць усіх, ты мусіш выбухнуць. А каб выбухнуць, трэба вось гэтым скарыстацца. Пайшлі. То бок студзеня і так трэба забіваць. Давайте зробім моцнае захоўванне, мануальнае, вось гэтак. 40 гадзін праходзім, дарэчы. Аюшур? Так. Warning, reactor detonation imminent. Please evacuate Talos 1. Ага, то бок пачакайце. Усё ж таки можна ўратаваць выжыўшых? Self-destruction activated. І можна збегчы. Відаць. Во, мы можем збегчы. Давайте спачатку... Warning, reactor detonation imminent. Please evacuate Talos 1. Спачатку збяжым, а потым не збяжым. Захаваемся менавіта побач з вось гэтым подам нашага брацельніка. Але ж слухайце, у нас ж ёсць выжыўшыя, бляха. А як іх ратаваць? Ну, то бок, у гэтым сцэнарыі мы дакладна нікога не ратуем, таму што увесь сэнс у тым, каб знішчыць абсалютна ўсіх, у тым ліку сябе. Warning, reactor detonation imminent. Please evacuate Talos 1. Захоўваемся. Залятаем. Зачыняем. І збягаем. Гэта, дарэчы, найбольш кананічны фінал для нас, таму што гэта літаральна той фінал, які мы сабе планавалі. Шо? Ух, матка боская, што робіцца.
Калі мы пачыналі гэтае праходжанне, мы менавіта гэтак сабе бачылі фінал. I keep having this dream. Bethesda Softworks. Гэта яшчэ не ўсё. Як вы памятаеце, у Prey у нас усё, абсалютна ўсё лухта, усё падман, таму і тытры таксама у нас не фінал. Магчыма, іх нават можна прапусціць. Во, скіпаем. І прачынаемся дзе? It's finished. How did it do? Activation of the mirror neurons is promising. Empathy quotient shows to be exceptionally high. It probably thinks it was dreaming, and nothing mattered. You're assuming it thinks like us. Its life depends on it. Ours too. It all comes down to the choices it made. It saved me from the cargo container. I would have suffocated otherwise. It installed multiple Typhon-based neuromods. It could mean an instinctive return to its own kind. Or an attempt to integrate its dual natures. Michaela, I died. Perhaps it could have prevented it. I don't know. Then, there was a man in psychotronics. Ingram. That was cruel. There was no other way to see it. But would you let it live? yes, Sarah, you're next. the situation in the cargo bay was bad. None of us would have survived without its help. And it destroyed a large number of Typhon across the station. That has to be a good sign. Further, it thwarted Dar's attempt to use us as hostages. If it were one of my officers, I would give it a commendation. Danielle, what do you say? It found me. It didn't need to, but it did. I asked it to stop Volunteer 37. That was dangerous. No way to be sure, but I think it has a sense of retribution. There were a lot of humans controlled by the Typhon that it could have harmed. Seems like it went out of its way to avoid that. I think it's worth the risk. In the end, it chose to destroy Talos One. Why? To protect her? We can't really know what its motives were for anything it did. But we had to make a choice. You can hear us, can't you? Here. I want to show you something. Гэта цікава, гэтага я не бачыў, бо падчас дрэннай канцоўкі мяне What адразу you experienced was a забракавалі і забілі. reconstruction based on Morgan's memories. This is the world today. Глядзі на наши руки. You spent years trying to put what you can do into us. Мы You never фантом. tried putting what we can do into you. Until now. You're the bridge between our species. I need to know if you see us. I mean, really see us. Take my hand if you do. Бульоха. Ну, глядзіце. З улікам таго, як нас судзілі, а нас менавіта судзілі, нас судзілі па тым учынкам, якія мы рабілі падчас праходжання. І мы уратавалі ігвы, мы уратавалі выжыўшых, мы уратавалі Міхаілу, мы уратавалі, каго там яшчэ мы уратавалі. Карацей, мы ішлі добрым шляхом. Выбухае станцыя ці не, відаць, гэта не той, каб надта ўплывае. І вось менавіта гэты выбар
ён мае сапраўды нейкую вагу. Цікава, тут можна захавацца? Відаць, не. Дык давайте, кажыце, забіваем мы іх ці не? Шаноўныя, не маўчыце. Арыгана за тое, каб зламаць нагу, то бок забіць усіх. Гэта я зразумеў. У каго яшчэ якія думкі? Не, няхай жывуць. Ну давайте для пачатку зробім добрую канцоўку. Во, а потым будзем ламаць нагу. Окей. We're gonna shake things up, like old times. Ну, фактычна нічога не змянілася. Але забіць будзе цікава, там што там, хутчэй за ўсё, у нас пойдзе далей развіццё сітуацыі. Карацей, як вы маглі зразумець, канцоўка у нас даволі цікавая, таму што мы насамрэч не Морган Ю, мы фантом, мы менавіта фантом, вы бачылі нашы рукі, калі мы сядзелі ў крэсле, мы фантом з успамінамі Моргана Ю. Нас запіхнулі ў станцыю перад трындзецом, а трындзец здарыўся, таму што нам паказвалі кадры з паверхні зямлі. І на гэтай станцыі перад намі свядома ставілі некаторую колькасць маральных дылем, якія Морган Ю нейкім чынам сваім вырашыў, але галоўнае то, як мы гэтае вырашалі. І калі я праходзіў па злому, у мяне атрымалася не надта злое праходжанне, таму што там сапраўды умовы даволі цяжкія, іх выканаць дужа цяжка, але даволі злое праходжанне ў мяне было. І там яшчэ на этапе суду мяне адбракавалі і адразу забілі. Мне не давалі ніякага выбару забіць ці не. Тут суддзі нам сказалі, окей, ён выглядае перспектыўна. Ён, то бок мы, то бок фантом. І у нас з'явіліся варыянты, ці іх забіць, ці да іх прыяднацца. Вось мы да іх прыядналіся, мы атрымалі гэткую канцоўку, і зараз, вось мы зараз паглядзім статыстыку і будзем забіваць. Так, колькі мы чалавек забілі? 9. Значна менш, чым на станцыі памёрла праз наш уплыў. 9 гэта менавіта ты... 6. 9 мы выратавалі, 6 забілі. Забітыя людзі — гэта менавіта тыя людзі, якіх мы забілі ўласнаруч. То бок узялі, нацэлілі халера драбавік у галаву і націснулі. Калі кагосьці мы не змаглі уратаваць, гэта не лічыцца забойствам. Так, мы атрымалі 36 здольнасцей чалавечых, тыфонаўскіх 25. Нейрамодаў мы сабе 220 разоў утыкнулі голку ў вока. Уяўляеце сабе? І ўвогуле на гэтае мы вытрацілі 63 гадзіны. Тут, дарэчы, улічваецца ўсе праходжанні, у тым ліку вось тое маё злое, яно тут сюды відавочна таксама уплюсавалася. Псіхічны, што паробіш? І нас выхаркнула сюды. Давайте цяпер спрабаваць іх забіваць. Вось зараз мы ім пакажам сапраўднага вар'ята. Зараз будзе За ўсе 220 разоў, калі я ўтыкнуў голку сабе ў вока, мы іх заб'ем. І цікава, як гэта пакажуць. Таму што хэпі-энд ён неяк не адбіўся па эмоцыям, таму што мы пасябравалі, і там у нас мусіць быць нейкі працяг. То бок, відавочна, аднойчы мы дачакаемся Прея 2.
Warning. Reactor Зараз мы detonation не будем imminent. збягаць. Please evacuate Talos 1. Замест гэтага мы дачакаемся выбуху, то бок... А хаця не. Давайте зробім гэтак жа. Таму што зараз у нас ж злое атрымліваецца. То бок застацца на станцыі і памерці разам з усімі было б варта для супердобрага праходжання, але супердобрае праходжанне мы ўжо атрымалі. Таму няма сэнсу. I keep having this dream. Фінал у нас фармуецца з нашых учынкаў падчас гульні, а не з таго, што мы ў канцы націснулі. Гэта мне ў гульні падабаецца. Гэта сапраўды добрае рашэнне. То бок, як менавіта мы вырашаем канечную праблему начхаць, але судзіць нас вось гэткім чынам. It's finished. How did it do? О, глядзіце на нашыя рукі. Activation of the mirror neurons is promising. Унізе. Empathy quotient shows to be exceptionally high. It probably thinks it was dreaming, and nothing mattered. You're assuming it thinks like us. Its life depends on it. Ours too. It all comes down to the choices it made. It saved me from the cargo container. I would have suffocated otherwise. It installed multiple Typhon-based neuromods. It could mean an instinctive return to its own kind. Or an attempt to integrate its dual natures. Michaela, То бок тое, колькі мы усталёўвалі здольнасці, таксама Perhaps it could ўплывае. have prevented it. I don't know. Then there was the man in psychotronics, Ingram. That was cruel. There was no other way to see it. But would you let it live? Не я цябе забіў, Михайла. yes, Sarah, you're next. the situation in the cargo bay was bad. None of us would have survived without its help, and it destroyed a large number of Typhon across the station. That has to be a good sign. Further, it thwarted Dar's attempt to use us as hostages. If it were one of my officers, I would give it a commendation. Danielle, what do you say? It found me. It didn't need to, but it did. I asked it to stop Volunteer 37. That was dangerous. No way to be sure, but I think it has a sense of retribution. There were a lot of humans controlled by the Typhon that it could have harmed. Seems like it went out of its way to avoid that. I think it's worth the risk. In the end, it chose to destroy Talos 1. Why? To protect Earth? We can't really know what its motives were for anything it did. But we have to make a choice. You can hear us, can't you? Here. I want to show you something. Яшчэ раз паглядзім на зямлю. What you experienced was a reconstruction based on Morgan's memories. This is the world today. We spent years trying to put what you can do into us. We never tried putting what we can do into you. Until now. You're the bridge between our species. I need to know if you see us. I mean, really see us. Take my hand if you do. Не. Зараз будем забивать. Ей! Злое праходжанне. Дарэчы, колькасць забітых людзей не змянілася. Як было 6, так і засталося. Таму, хутчэй за ўсё, гэта таксама была несапраўдная сцэна, і мы насамрэч не забілі Алекса.
Таму што ён як чалавек не залічыўся. Ці ён ужо не чалавек. Гэткая імавернасць таксама ёсць. Окей. І зараз апошні фокус. Дзе там мы захоўваліся? Вось Талас Бридж. Зараз мы паспрабуем распыліць тыфонаў і паглядзім, як на гэта адрэагуюць нашыя жэўжакі. Магчыма, гэта будзе яшчэ больш лепшая канцоўка. Вось гэта выбухнуць, а там унізе у нас запустить нулевый в трансмиттер. Ова! Все знищили. What is a neuromod? Well, it's both an easy answer and a complicated one at the same time. It is the future, today. More importantly, our past, today. This is the work TranStar does. Every employee working together. It's immortality. And it is beautiful. Яка ж пригожая станція. Вяртаємося до суду. Зараз паслухаем, ці зменіцца стаўленне суддзяў да нас. Dzień dobry. It's finished. How did it do? Activation of the mirror neurons is promising. Empathy quotient shows to be exceptionally high. It probably thinks it was dreaming, and nothing mattered. You're assuming it thinks like us. Its life depends on it. Ours too. It all comes down to the choices it made. It saved me from the cargo container. I would have suffocated otherwise. It installed multiple Typhon-based neuromods. It could mean an instinctive return to its own kind. Or an attempt to integrate its dual natures. То бок трэба не ўсталёўваць тыфонаўскія гэтыя самыя ўвогуле. I died. Perhaps it could have prevented it. I don't know. Then, there was a man in psychotronics. Ingram. That was cruel. There was no other way to see it. But... Would you let it live? yes. Sarah, you're next. The situation in the cargo bay was bad. None of us would have survived without its help. And it destroyed a large number of Typhon across the station. That has to be a good sign. Further, it thwarted Dar's attempt to use us as hostages. If it were one of my officers, I would give it a commendation. Не, так ёсць жа ж звышдольнасці What do you чалавечыя. say? Іх дастаткова, It каб found me. перамагчы насамрэч. It didn't need to, but it did. I asked it to stop Volunteer 37. That was dangerous. No way to be sure, but I think it has a sense of retribution. There were a lot of humans controlled by the Typhon that it could have harmed. Seems like it went out of its way to avoid that. I think it's worth the risk. In the end, it chose to activate the null-wave device. Why? To preserve the Typhon technology? We can't really know what its motives were for anything it did. But we have to make a choice. Дуалізм You тут can hear us, can't you? паміж людзьмі Here, і тыфонамі тут I want to show you something. абсалютна роўны, у тым сэнсе, што здольнасці чалавечых і здольнасцей тыфонаўскіх абсалютна аднолькавая колькасць. What you experienced was a reconstruction based on Morgan's memories. Я нават хачу паспрабаваць
папраходзіць Today. з выключна тыфонаўскімі і выключна чалавечымі We never здольнасцямі. tried putting what we can do into you. Until now. You're the bridge between our species. I need to know if you see us. I mean, really see us. Да бачу, я вас Take бачу. my hand if you do. Окей, окей. We're gonna shake things up. Like old times. У гэтай гульні ёсць гульня плюс. Некаторыя звесткі ў інтэрнетах намякаюць на тое, што яна зламаная ўшчэнт. То бок усе тыя нашыя увесь наш лут ён губляецца насамрэч, яго мусяць даваць абратна, як гэта звычайна робіцца ў гульнях плюс, але яго не даюць. Але мы зараз паспрабуем. Насамрэч. У нас яшчэ ёсць некаторы час, каб скончыць як звычайна, таму мы зараз паспрабуем запусціць новую гульню плюс. Глядзіце, тут яшчэ абсалютна ізейшым чынам можна зладзіць два праходжання. Першае праходжанне, каб усіх уратаваць, выкарыстоўваючы выключна чалавечыя звышздольнасці. Другое, усіх забіць, выкарыстоўваючы выключна тыфонаўскія звышздольнасці. І пад гэта ўсё насамрэч ёсць ачыўкі. Вядома, гэта будзе не зараз, таму што я нагадваю, што зараз у нас пачнецца працоўная во. Не. Калі-небудзь потым, праз год ці праз два мы вернемся, таму што ад космасу трэба адпачыць. Я нагадаю, у мяне зараз запланаванае працоўнае лета. Восені мы пойдзем у злодзея. Я дужа хачу злодзея. Злодзей просто телепаецца ў душы. І ўжо потым, калі-небудзь зусім потым, вернемся ў прэй. Таму што трэба адпачыць, каб потым была больш моцная ностальгія. Так, давайте ось сюды. Не, тут не зусім сон сабакі. Сон сабакі гэта калі ні на што няма ўплыву. А тут уплыў ёсць. Гэта ўся сімуляцыя зробленая спецыяльна, каб ацаніць наш стан, наколькі мы чалавек, наколькі мы вар'ят тыфон. Пасля чаго, вось бачыце, у нас 5 суддзяў выносілі нам это самае, ацэньвалі нашу чалавечнасць. І ад гэтага залежыць канцоўка. То бок, гэта не той выпадак, калі ўвогуле няма сэнсу. Тут сэнс ёсць, проста што ён вось такі. Так. Новае праходжанне New Game Plus няхай будзе на хардзе, таксама з survival модам. І ось у гэтым разам я не зраблю памылку, мы не будзем за мужика, мы будзем за жанчыну гуляць. Чаму мінулы раз я браў мужика? Таму што, мы ў шкло, у люстэрка паглядзецца не можам, і таму ніякай разніцы няма. Але, як потым выявілася, розніца ёсць. Таму што і снежань, і студзень, вось гэтыя роботы, якія нам дапамагаюць, яны размаўляюць нашым голасам. І, адпаведна, калі мы будзем гуляць за жанчыну, яны будуць размаўляць прыгожым жаночым голасам, а не раздражняючым мужыцкім. Таму гэтым разам мы будзем за Морган Ю жанчыну. Трошкі пагуляем, магчыма, дойдзем да таго моманту, калі нам мусяць перадаць
тое, што мы паназбіралі за папярэдняе праходжанне. І, магчыма, вось тут трэба паспрабаваць зрабіць сапраўды злое праходжанне. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. Зноўку гэты падман. Зноўку мы ў нашай кватэры. New Game Plus. Talos One is once again wait for you. You will be able to regain all the abilities you had in your previous playthrough when you... калі мы атрымаем псіхаскоп, вось тады мы атрымаем... калі мы атрымаем псіхаскоп, які знаходзіцца ў кабінеце Моргана. То бок у нашым кабінеце. Пачакайце, а наш кабінет, да яго дабрацца да халеры цяжка насамрэч, таму што наш кабінет, нагадаю, знаходзіцца ў Крюквотерс на 3-м паверсе. Ну, ў сэнсе, суддзі ацэньвалі менавіта нашыя дзеянні. А дзеянні мы выконвалі мы як гулец. Абсалютна ўсё, што мы зрабілі ўласнаруч. Усе тыя, каго мы ўратавалі ўласнаруч. Усе тыя, каго мы забілі ўласнаруч. І менавіта гэта і ацэньвалася. То бок мы ўратавалі тую кампанію, якая захрасла на брыджы, на Карга-Бэй. Мы ўратавалі Міхаілу, мы ўратавалі Ігве. Мы маглі іх забіць, але мы іх уратавалі. І яны гэта адзначылі, і дзякуючы гэтаму у нас атрымалася добрая канцоўка. Якое ўсё фэйкавае, а? Ось памятаеце, калі на самым першым стрыме я казаў, што, маўляў, глядзіце, якая тут не надта графіка, але гэта потым патлумачыцца. І графіка тут насамрэч дрэнная, таму што гэта ўсё несапраўднае. Ну, то бок горад выглядае не як горад. Менавіта таму, што гэта не горад, а галаграма. Так, ну што, паспрабуем праспідраніць і атрымаць нашыя старыя здольнасці. У інвентар у нас піпец, які маленькі. Памятаеце гэты інвентар? Інвентар гэткага памеру. Як даўно гэта было? Morning, monsieur. Дзень добры. Давай я патрымаю ліхтар. О-о-о. Рабі, што трэба рабіць. Нешта ты не спяшаешься. Так. На столю. Уся гульня пра маральныя выбары. Насамрэч, калі б тут не было гэтага сна сабакі, то яно б адчувалася дзіўна, бо занадта шмат маральных выбараў гэта адчуваецца несапраўдным чынам. То бок у жыцці яно гэтак не бывае. Але вось менавіта тым, што... Добра.
78 degrees. Clear skies all the way. Не, ну мы ж не ведалі, што гэтыя падзеі ў нас у галаве. Нашыя дзеі мы здзейснілі. І больш That's a таго, nice view on the bay there. за гэтымі дзеямі назіралі. Тое, што ў выніку гэта паўплывала не на сусвет, а на стаўленне да нас з боку суддзяў, гэта ўжо іншая гісторыя. Фішка ў тым, што гэта былі нашыя дзеянні, якія мы здзейснілі, і гэта пэўным чынам паўплывала. То бок гэта той сон сабакі, які нармалёвы, таму што ёсць сны сабакі, якія сапраўды ўсё абнуляюць. Вось гэта ухта сапраўдная. А тут яшчэ нармалёва. Here we are, Ms. Yu. Mind the glass on the way out. Good luck to you. Ну вось у Prey 2 у нас будзе магчымасць па-сапраўднаму рабіць тое, што мы будзем рабіць. Галоўнае, каб яго зрабілі. Morgan Yu, you have a 9 a.m. appointment in the testing facility. Please confirm. Гэта падман, але гэта падман не з боку распрацоўшчыкаў гульні, што звычайна адбываецца, калі ў нас адбываецца сон сабакі. Гэта падман з боку вось гэтага жэўжыка. А гэты жэўжык частка гэтага сусвету. Hey, you don't look terrible in a TranStar uniform. How's your eye? Still red? I know the test might seem a little unconventional, but it's a Yu family tradition. Breaking convention is an our Пусці мяне. Once you start the test, just do whatever comes natural. Несапраўдны Т3 сон сабакі 2.0? Dr. Bell is Можа going to walk быць. you through the process. You're in good hands. Але агулам We'll падман be in orbit next week. гэта агульная тэма, якая праходзіць праз увесь Prey. Right. Вось літаральна мы пачынаем з падману і скончваем відавочна таксама See падманам. you after. Таму гэта яшчэ і ўпісваецца ў агульны наратыў гульні. Гэта мне таксама падабаецца, бо мы ж пачынаем з падману. Вось мы нібыта прачнуліся на зямлі у сваёй кватэры, якая насамрэч не кватэра. Probably not the kind of thing you're used to, I imagine, but trust me, you're going to do fantastic. All good? Great. Let's begin. For this first test, I'd like you to remove the boxes from the red circle as quickly as you can. Давай, Just go with your gut. я гатовы. Okay? Wonderful. Press the red button when you're ready. Wonderful. Єй. That's... You're absolutely fine. Let's move on to room B, then. Я нагадаю, што гэты тэст мы праходзілі як трэба. У нас нават ачыўка за гэтае ёсць. Okay, Morgan, listen carefully. I'd like you to do your best to hide in this room. Take your time, relax, think it over. No, I'm kidding. You only have 9 seconds. Hit the red button when you're ready to start. Стелс. Look, is she? She's hiding behind the chair. Мяне не бачна. Any synaptic register? At all? No? No, that's fine. Sorry, let's keep things moving, Morgan. Head into room C. You're doing marvelous. Dzień dobry. All right. Here we go. For this test, please press the blue button across the room as quickly as you can in the most
natural, intuitive way possible, without thinking. Just go for it. Press the red button when you're ready. I'm sorry, can someone please explain to me what's happening? Simmons? I installed exactly what Tina brought down. Did you double check? Speaker's still on. I apologize, Morgan. We're having some trouble with the equipment. Да всё Not your добре. fault. You're doing fabulous, actually. One last room. Let's step into D. Зараз буде тест. Найбольш нецікавая частка, я буду клацаць як мага хутчэй. Усё усялякае рандомнае, таму што мы мінулы раз абіралі ўсё Can слушным someone get me a чынам, cup of coffee? I would appreciate it. Thank you. а зараз абыдземся без Okay, гэтага. Morgan. Have a seat at the table for me, please. Wonderful job. Take a look at the screen in front of you. Я I'm going гляджу. to show you a series of questions. Pick the answer that makes the most sense to you. Press start on the screen when you're ready. Не Good. абіраем. Looks like you've got Просто the hang of абіраем it. першы варыянт, Keep going. карацей. Ooh, that's heavy stuff. Good. Next. Almost done. Wow. I'm impressed. Well done. Well done. We're nearly through it. Зараз For this буде. next part, I'm Глядзіце, going to display глядзіце. an image. I want you to take a good look at it. In a moment, I'm going to ask you what... is my coffee? It's empty. Ніхаляры сабе, вы бачылі, што гвард пачаў шпуляць ва ўсіх, у тым ліку і ва вучоных. То бок ён лабарантку забіў з дробавіка. Simmons, what's going on? We have a problem. What about Morgan? She's alive, sedated. Clean it up. I'm on my way. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. Так. Ось ми зноўку ў нашай кватэры. Ось мы бярем ключа. І ідзем сюды. Hello, Morgan. It's time we spoke. О, My code студень. name is January. You're not dreaming. What happened yesterday was real. If you want to know what's going on, first you need to get out of your apartment building. You're not safe. Пау! І вось пасля гэтага пачатку скардзіцца на тое, што ў нас падман у канцы. Падман літаральна гэта асноўная частка ўсёй гульні. Літаральна ўсёй. У сэнсе нічога не было. У нас быў тэст, які мы прайшлі пэўным чынам. Дзякуючы гэтаму нас забілі ці не? Good. You're in the simulation lab. Now get to the exit. I'll keep in contact. О, я ўзгадаў нават пароль. Ён падышоў. Прыкіньце. Вось гэта файненька. Так, ну асабліва затрымлівацца не будзем, таму што нам трэба... Да я ведаю, як карыстацца ключом. Нам трэба не, гэта будзе гучаць
Карацей, патрэбен спідран. Ну так у гэтым сэнс сімуляцыі. Каб прымусіць нас думаць, што гэта ўсё сапраўднае, каб даведацца пра нас сапраўднае. Typhon cacoplasmus. Everyone calls them mimics. Be careful what you pick up. Дзень добрый. Зараз глядзіце. Смачна есці. Хе-хе-хе. No one has been able to stop the mimics from multiplying since they broke containment. I'm going to help you stay alive. Just a little further. Да, ведаю, я ведаю, що у нас тут імерсі всім. Вітанки, вітанки. Як твої справи? That was a phantom. Typhon anthrophantasmus. Keep moving. Есь. Да, ведаю, як я карыстацца пенагарматай. Каму ты распавядаеш? Morgan, there. In the foyer. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. You won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe with the list you requested. Take a look. Так. Не хапала яшчэ памерці. Ідзі ў сраку. А! Ух! Мне застаўся 1 хп. Пасля гэткай зарубы. Так. Захоўваемся. Не дарма захаваўся. А, я ж забыўся, у нас хард. Мы поставили складанасць больш высокую, таму мне навальваюць. Нейрамод. Можна адразу сабе штосьці качнуць, але я не буду. Нагадваю, я хачу зрабіць сабе дрэннае праходжанне і прамацоўваць выключна тыфонаўскія гэтыя самыя здольнасці. Такі шлях. Так што нам спачатку трэба было зрабіць? Дайсці да свайго кабінету, калі не памыляюся. Дайсці да кабінету. А, во-во-во-во-во. Зараз мы, хутчэй за ўсё, атрымаем усё тое, што мы залуталі. Таму што хутчэй за ўсё маецца на ўвазе вось гэты кабінет, які тут побач.
Ну слухай, ты літаральна апісаў відэагульні, у якія мы зараз гуляем. Відэагульня прымусіла нас адчуваць гульцом. Careful. You need to get to your office. I've updated your map. There's a video you need to see. I know you have a lot of questions. А! Що гэта было? А, карацей, на нас накінуўся мімік і падарваў газовый баллон. You need to get to your office. I've updated your map. There's a video you need to see. I know you have a lot of questions. Окей. Бляха, не атрымалася. Ля, колькі іх тут ака? Ретрит? Ретрит, там турелька ёсць. Там ёсць турелька, я на ўсіх і пастраляю. Турелька, ратуй мяне. Які там пароль? Я забыўся. 0451. Дзякую, турелька. 0451. Все, закрывай. Закрывай. Зачиняйся. Welcome back. This has been your home for the last 3 years. The video should be on your workstation. Так. Адсюль вылезе студзень. Ну вось калі студзень размаўляе жаночым голасам, яно нашмат прыемней. Таму што у мінулым праходжанні ён выключна раздражняў. Вось проста мяне вар'явала кожнага разу, калі ён нам тэлефанаваў і распавядаў, што штосьці добрае, штосьці дрэнна. Вось у гэтым сейфе у нас мусіла быць усялякае унікальнае, што мы з вами здабылі. А чаму зараз яго ўсё ж такі няма? Вось! Specimens required. І вось цяпер The psychoscope was a breakthrough. Apart from neuromods, it's the most important tech on Talos 1. Use it to scan the Typhon organisms if you want to learn what makes them tick. You invented it, by the way. І вось зараз нам мусіць насыпаць усё тое, што ў нас было. Давайте глядзець так. Як вы можете заўважыць, у нас інвентар поўны, адкрыты цалкам. Окей, нейрамоды. Адчынена ўсё, што мы даследавалі, і адразу вывучана? Шо? Яно ў нас даследавана і вывучана і ўжо ёсць. То бок мой план атрымліваць выключна пэўныя тыфонаўскія нейрамоды накрыўся, таму што ў нас ужо паўсталявана да халеры вось гэтага, да халеры вось гэтага. Окей. Так бы мовіць, упс, звыш спідран. Не зусім спідран, таму што, напрыклад, рыштунку у нас абсалютна ніякага няма. Усе нашыя залатыя пісталеты, якія ў нас былі, яны засталіся дзесьці там. Усе чыпсеты, якія мы ось збіралі, іх таксама няма. Звыш здольнасці гэта, вядома, добра, але, напрыклад, у нас зараз амаль што няма мана-поушанаў, каб
карыстацца гэтымі звышздольнасцямі. Гэта магчыма. Тут ёсць спецыяльная комната, у якой вымаюцца усе нейрамоды. То бок скідваецца ўвесь прагрэс абсалютна. І гэтая комната агулам створана для таго, каб перамагчы дахла там у апошняй траціне гульні. То бок мы можам выняць яму ўсе нейрамоды і гэткім чынам аслабіць яго, сцерці яму памяць і гэткім чынам перамагчы. Але, здаецца, гэта можна выкарыстаць і для сябе. Калі б у нас былі не толькі нейрамоды, а яшчэ карткі, мы б маглі адразу зараз пайсці вось у той будыночак, дзе былі толькі што, і гэткім чынам адразу патрапіць у пакойчык, дзе можна іх вымаць. Але хутчэй за ўсё у нас не будзе без барады нашмат прыгажэй. Давайте паглядзім. Аўдыялогаў няма, пароляў картак няма. Ну, карацей, на жаль, вось такая вось халера. Праходзіць гульню ўсё ж такі трэба будзе як заўжды. Адзінае, што вось у нас звышздольнасці. Ну так, можна павычварэнніцца. А дарэчы, можа у нас ёсць гэтыя самыя дэйта планы. Халера, нават планы. Глядзіце. Агулам плана ў нас няма, але нам накінулі у дадатак да ўсяго таго, што было, яшчэ план, каб друкаваць вось гэтыя манапоўшыны. То бок магіяй можна карыстацца спакойна. Таму што манапоўшыны ў нас ёсць, і іх можна ствараць без праблем. Гэта добра. А што гэта за адтуліна? Божухна, паглядзіце, як я скокаю. Праз тое, што ў мяне прамацаваная атлетыка, я магу скокаць, як не ведаю. Як нейкі піпец. Хе-хе-хе, кайфова. Толькі трэба асцярожна, бо ў мяне пакуль што няма джетпаку. І калі я з высокай вышыні грымнуся, будзе капец. Так, смецці перапрацуем. Бедныя небаракі тэфоны, абсалютна. Я зараз буду іх знішчаць, таму што станам на зараз я мацней гэта самага кашмара. Калі зараз да мяне вылезе кашмар, я яго абсалютна ізейшым чынам знішчу. Кайфова. Слухайце, калі б я ведаў, што яно вось гэткім чынам пераносіцца ў New Game Plus, я б, магчыма, паставіў... Што ты там поўзаеш, скатыняка? Я б, магчыма, паставіў найвышэйшую складанасць. Я думаў скочыць, дарэчы, але я зноў ж такі забыўся, што ў мяне пакуль што няма джетпака. Нельга скокаць. Ідзе поўзаюць. Там турэлька па ім працуе. Там таксама ёсць турэлька, окей. Гэтая турэлька зламаная, але дзякуючы таму, што ў мяне ўсё прамацавана, у тым ліку ремонт, мы можам у тым ліку... Дарэчы, божухна, я забыўся. У нас жа статус тэфонаўскі лютаў, і турэлькі зараз не на нашым баку. Дзе там? Во. У
У нас дастаткова тыфонаўскага матэрыялу, каб турэлькі па нам лупашылі. Холера. Так, людзей мы пакуль што не забілі, таму статыстыку не сапсавалі. Зараз паспрабуем, здаецца, нас заб'е. Там турелька працуе, такія ну, дарэчы, не забіла, але нага зламаная. Бачце, у нас збілася ХП до 18, потым 25 аднавіла, таму што рэгенерацыя. І таму мы выжылі. Спакойна нават. Але нага зламаная, гэта непрыемна, таму няхай будзе без гэтага. Осторожно. Блин, с джетпаком значно прасцей. День добрый, Лаура. Ну, система насамрэч неблагая. Вось тут зараз у нас будзе... Ні халеры сабе колькі! Крытанули. Хто там, шо там яшчэ? Ні халеры сабе. Вось тое, што тут ёсць дабіванні жорсткія, гэта я трошки не чакаў. Тут літаральна ёсць дабіванні, як у Дызонаредзе. Гэта прышпільна. Вось зараз будзем па злому праходзіць, і гэта будзе натуральна максімальна новы досвед. Так. Трошки паляпшэнняў кінем. У нас 5 нейрамодаў, можна штосьці прамацаваць. У нас ремоут маніпуляшн 3-го ўзроўню. І мімікавасць 3-го ўзроўню. Божухна. Ужо на другім узроўні мімікавасці можна ператварацца на турелькі, а на 3-м узроўні мы можам ператварацца на аператараў. Але пакуль што баявых аператараў няма, на жаль. Таму гэта не надта ўплывае. Так, Energy. Ад электрычнасці мы можам аднаўляць нашу ману. Во, вось гэта я хачу прамацаваць раптоўна. На гэты момант мы скарысталі 225 нейрамодаў. 225 разоў тыкнулі сабе ў вока голку. Ух! У нас прамацаваная ў тым ліку аўтапсія, то бок мы можам лутаць мімікаў максімальна эфектыўна. І мімікаў, і роботаў, і каго заўгодна. Бляха! Я забыўся. Турелькі нам не сябры. Скатыняка. Цяпер у мяне крывацёк. А крывацёк трэба лікаваць абавязкова. Скотыняка. Цяпер нам нельга бегаць. Цяпер нам трэба сюды вось абавязкова. Таму што там нас могуць пахіліць.
Інакш мы будзем крывіць і крывіць і крывіць. А тут нам парамантавацца няма ў каго. Ну, у сэнсе, тут няма аператару, які нас можа палікаваць. Давайте паглядзім відос. Hello, Morgan. Tough day, right? Ну так. If I'm talking to myself, it must be. Your memory's shot full of holes, I know. I'm sorry, but it's permanent. So the first thing you need to know is you can trust January. It's an operator, a sort of backup of you and me. It knows what you've forgotten. We've been testing a new kind of neuromod based on the Typhon organisms, mapping their neural patterns onto ours. Problem is, when you uninstall a neuromod, it resets your memory back to the moment you first put it in. That's why you forget. There's supposed to be a process that brings you back up to speed between test runs. But someone could just skip that part, turn a single day into your entire life. Well, that's exactly what Alex did. The question is, why? You're not going to like what I have to say next. Every one of those damn videos. Sorry, but I can't let you listen to that. Not until I've had a chance to explain everything in person. For now, just... Damn it. I have to go. Just sit tight. Please. До речі, я не пам'ятаю гэтую дзвер. Sorry, Morgan. Alex cut us off from the Looking Glass servers. Time to improvise. I suggest you search Dr. Calvino's workshop in the hardware labs. He invented the Looking Glass technology. You might find a way to restore the server connections there. I'm looking for another way to help you in the meantime. Good luck. Калі выявіцца, што на складаным узроўні складанасці яшчэ і дзвер па-рознаму запароленыя, то гэта будзе аж занадта прышпільна. Так, вось зараз нам у Hardware Lab. Не, туды прайсці ніяк нельга. А потым, типу, за... Ау! Божух, на які непрыемны гук. А потым, типу, за псіхаскопам у... Гэта самае. Але ў псіхаскоп мы ўжо атрымалі. Карацей, ХП мы можам атрэгеніць, але... Але траўмы робяць усё цікавей. Не дарма іх дадалі. Насамрэч, малайчынкі, што іх дадалі, з імі нашмат цікавей. Так. Давайте яшчэ пабегаем. Банан. Файна. Шкло б'ецца файна. Нам трэба здесь знайсці картку да... травматычнай халеры. Каб там хіліцца. І калі не памыляюся, ў мінулы раз... Гэта шо быў за гук? Мінулы раз мы туда патрапілі амаль што адразу. А, во-во-во, траўма-цэнтр. Все на месцы.
Усе мейлы трэба чытаць нанова, а мейлы чытаць трэба, таму што ёсць ачыўка. Прачытаць усе мейлы. Лямы, глядзіце. З нас цячэ. І мы, дарэчы, атрымалі пароль да валанцёрскага корпусу. Так, нам трэба хуценька пахіліцца, бо з нас цячэ і цячэ. Захоўваемся. Калі там раптоўна будуць фантомы, ім жа горш, таму што мы ўзброеныя, што піпец. Вау! Глядзіце, якая анамалія! Глядзіце, якая анамалія! Мы бачым космас праз сцены. Кайфова. Захоўваемся. Ідзіце да мяне, скатынякі. А, пачакайце, у мяне ж не абраная. А чаму у мяне шчыт па змаўчанні? Цікава. А яшчэ можна карыстацца вось гэтай халерай. За ўсё мінулае праходжанне я ніводнага разу не скарыстаўся газавымі балонамі, інакш акром забіваць сябе. Сябе я імі забіваў, а варагоў аніводнага разу. Скотыняка хуткая. Пашкоджанні ад спрынту, якія мы атрымліваем, таму што параненыя, рэгеняцца адразу. І гэта прышпільна. Ну, таму што у нас ёсць рэгенерацыя. Так, а дзе яны падзеліся? То бок насамрэч можна не звяртаць увагу на гэтае пашкоджанне. Але пахіліцца ўсё ж такі трэба. If you expect to be absent for any reason, please inform your immediate... Дякую. Мы пахіліліся. Траўмаванасць у нас залічылася як квест, які мы выканалі. Дарэчы, яшчэ манапоўшыны атрымалі. Я магу памыляцца, але адчуваецца нібыта луту больш. Ёсць адчуванне, быццам луту больш. То бок яго хапала і ў мінулыя разы, калі мы тут швэндаліся. Але зараз яго нібыта яшчэ больш. То бок мне вось насыпалі манапоўшынаў аж да халеры. Чертеж. Давайте поставим пистолет на звычное место. И чаму? Я не разумею, чаму мне па змаўчанні ставіцца шчыт. Я яго не абіраў, але вось ён зноўку ў мяне стаіць. З якой такой халеры? Contact a qualified engineer. Не, ну гэтая лухта. Вы шо? Ставіць сабе шчыт і вось гэтак з ім хадзіць увесь час, каб табе гудзела ў вушы? А,
А, ён яшчэ і знікае праз некаторы час. Не, ну, шчыт, вядома. Якась бздура. Мне катэгарычна не спадабалася. А яшчэ мне не спадабалася, што я не зразумеў, куды падзеўся вогненны скатыняка. Дзе ён? З яго мусіў быць лут больш смачны. Лут, чыпсікі. Всі вітанкі ад ніндзі. О, що за смаколік? Сырок! Топ. Дзе? Чый ён? Беларускі. Мне прынеслі беларускі сырок, каб мне лепш рэгенеравалася. Ну, я не той каб ужываў марозе. Не, памятаю. Це было топовскае. А сыркі не памятаю. Не, ну так, швендуца пошла. Факт. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Кампухтер зламаны. З якой халеры кампухтер зламаны? Цябе пакуль рамантаваць не будзем. Таму што у нас там лётае адзін. Як мы патрапілі сюды? Сюды трэба картка. Вядома, яе пакуль што ў нас няма, таму што карткі, на жаль, трэба збіраць нанова. Іншая справа коды, якія на лічбачкі, таму што ў нас на гэты момант ужо прамацаваны узлом. Дзе ён? О, 4 ўзроўню узлом, там мы ўсё можам адчыняць. Каўбаска? Інская. Сервелат. О, ухваляю. А, вось ён. Скатыняка. На табе. Не ў сраку. Схаваўся. Что такое? А я думал, вы в сквош знову пойдете. Ниндзя з Веронікай каталіся на ровері. Без Вероніки? А шо, яна не приєдналась? Так, тут мы амаль што ўсё палуталі. Дзякуючы таму, што ў нас ужо прамацаваная мімікавасць высокага ўзроўню, мы можам адразу патрапіць ось сюды. Просто бярэм філіжаначку і такія. Оба! І ўсё ідзе нашмат хутчэй, нашмат больш бадзёра, актыўна, просто таму, што мы можам патрапіць шмат куды адразу ж. І нават сейфы паўзламваць усе можам, просто таму, што ў нас 4 ўзроўню узлом ёсць. Так, захоўваемся на всялякі выпадак. А тут ён усяго толькі другога. Я ведаю. Тры нейрамодзікі. Карацей, па выніку, так сказаць,
гэтага праходжання у нас будзе прамацавана ўсё. Вось літаральна ўсё, кожная здольнасць будзе прамацаваная. Гэта прышпільна. Так, мапа. Вось мапа. Насамрэч у нас усё тут даследавана. Мы паўсюль тут ужо былі, але просто трошки забыліся. Хоба. Там у кого у нас сидзяць айцішнікі. Памятаеце айцішнікаў? Тут мы калісьці забілі нашага найпершага гэта сама фантома. Так, цяпер мы яго таксама заб'ем, але з дапамогай звышздольнасці. Дзень добры. Ля, шо мы нарабілі? Дякую. Халера. Сур'ёзна. Але ж як я нязручна зламаў яе. Карацей, вось гэтая кладоўка, якую мы не адкрылі падчас папярэдняга праходжання, насамрэч яна адкрываецца выключна падчас злога праходжання. Тутака у нас схаваліся 4 айцішніка. Яны думалі, што яны да халеры разумныя, што яны там перасядзець, схаваюцца ад усіх. Але насамрэч яны сабе зрабілі толькі горш. Так. Окей. ЕМПшки, гранаты. О, картка. Ад ахоўнікаў. Туды абавязкова трэба будзе зазірнуць, таму што гэта тое месца, дзе мы атрымліваем дробовик. А, там яшчэ, бачце, штосьці можна лутануць. Дзякуючы таму, што мы прамацованыя, мы можам нават соўкаць шафы і вось гэткім чынам іх кідаць. Моцная, што капец. Тут у нас ёсць што-небудзь схаванае? Здаецца, не, няма. Так. А, тут яшчэ гарбатка. Можам, дарэчы, нават адразу вось гэтае пасунуць, але пакуль што не будзем. Там нас чакаюць. Sales Division. А я не памятаю, як нам туды вылазіць. Блин, без джетпака дрэнна, таму давайте пойдзем ўсё ж таки па сюжэце, таму што менавіта ў тым моманце мы атрымліваем джетпак. Турелька там разбитая, не? Где турелька? А, во! Не разбитая. Нехай працуе.
Гэта быў мімік, гэта была не турелька. Не трэба мяне лякаць. New Game Plus, які мы праходзім з усіма здольнасцямі ад папярэдняга праходжання, а мімікі працягваюць лякаць. Чыпа, які дазваляе нам бачыць міміка, у нас пакуль што няма. Шкада. Таму насамрэч аглядацца з дапамогай псіхаскопа бессэнсоўна. Good morning, Talos. As a reminder, all personnel must complete monthly physicals during their stay aboard Talos 1. Dr. DeVries promises to make them as quick and painless as possible. Калі мы тут упершыню швэндаліся, было аж піпец як жудасна, то бок невядомы сусвет даследаваць, незразумелыя тэфоны, незразумела, як працуе станцыя, усё новае. А зараз яна такая родная. Тут мы знаёмімся з роботамі. І дарэчы, наконт роботаў, я ж не спрабаваў роботаў узламваць. Ну, то бок, баявых спрабаваў, а закарабчаных ані в аднага разу не спрабаваў. Ля, ён дурны, вы паглядзіце. Наш дурны, але дурны. Ламаць іх нашмат прасцей, чым забіваць, і нашмат эфектыўней. А вось тое, што я там чую тэфонаў, гэта непрыемна. Дарэчы, трэба яшчэ ўлічваць, што, калі я не памыляюся, у нас прамацаваны стэлс. Так. І калі мы проста ходзім і бегаем, мы не гучым. То бок, калі мы вось так ось ходзім, гэта ўсё яшчэ стэлс. Заткніся. Можна адразу ў офіс палезці. Просто таму, што у нас ёсць магчымасць ламануць. Мы зараз за гадзіну фактычна з вами зробім шлях, той шлях, які, каб прайсці упершыню, нам спатрэбілася некалькі стрымоў. Атрымалі гранатку. Што гэта за гулкі? Захоўваемся. Тут у нас тэфон. Надо, бед! Стелс! Стелс, мазафака! Так, штосьці не хапае моцы нашага
нашага ключа. Ну, насамрэч, то не дзіўна, таму што менавіта ключа мы амаль што не прамацоўвалі. Таму і не дзіўна, што ён б'е слаба. Таму, мабыць, варта скарыстацца магіяй. Дзе гэтая скатыняка? А куды ён знік? Вось гэта адчуваецца як пэўная асаблівасць. I think that's the director of the lab. I have the sense he resented you. Unfortunate. Гэта адчуваецца як пэўная асаблівасць менавіта высокага ўзроўню складанасці, тое, што фантомы, не мімікі, а фантомы сябе паводзяць больш разумна, у тым сэнсе, што яны нашмат часцей адступаюць і потым вяртаюцца. Ну, вось ён кудысьці здрыснуў, і я не ведаю куды. Ён кудысьці збег. І відавочна мы з ім яшчэ сустрэнемся. Так, ну шо, ламаем. Можна было б знайсці паролі ключыкі, але навошта, калі ў нас усё прамацавана. Ну, холера. Яшчэ нейкі чипсетик. Давайте зазірнем. Колькі у нас, дарэчы, нейрамодаў? 6 ужо. Нормалёва. Дык, а чаму нам не даліся гэтыя чипсеты? Я ж дакладна бачыў, мы штосьці падбіралі. Дзіўна адчуваецца. Дарэчы, у сувязі з тым, што мы зараз актыўна карыстаемся менавіта ключом, давайте яго і прамацуем. У нас вось ёсць галіна менавіта пра ключ. Я чую фантома. Захоўваемся. Туды мы прыйдзем пазней. Ау! Скотыняка. Ну иди сюда. Поглядим, чья шаровая маланка мацней. На! Хе-хе-хе. Турелька побітая, гэта добра. Дзякую, фантом, за тое, што пабіў турельку. І гэта не трэба рабіць мне. А вось тое, што тут мімік бегае, гэта непрыемна. Там лётаюць нашыя роботы. Здаецца, гэта менавіта нашыя лётаюць. Дзень добрый. Дзякуючы таму, што ў нас ужо прамацаваны інвентар, мы можам лутацца проста ўшчэнт. Абсалютна ніхто нас не спыніць. Мы можам збіраць усё і ўсё будзе добра. Вітанкі, вітанкі, не, гэта не стары прэй з дзяцінства, гэта новы прэй.
які зрабілі нібыта па матывах старога, а насамрэч ён абсалютна ніяк не звязаны са старым. Ну, але, вядома, залежыць ад таго, калі было дзяцінства. Таму што ёсць імавернасць, што маецца на ўвазе менавіта той праект, які вось гэты. Бясконцы прэ, ну так, вядома, бясконцы. Менавіта дзякуючы таму, што ў нас з вамі тут сімуляцыя. Менавіта дзякуючы гэтаму яно ўспрымаецца нармалёва ў тым сэнсе, што перагульваць гульню, якую ты прайшоў і якая вось душэўна прайшлася, у якую ты ўклаўся і ўсё пэўным чынам завяршыў, ну, які сэнс яе перапраходзіць? А тут гэта сімуляцыя, якую можна прайсці шмат якім чынам. І дзякуючы гэтаму перапраходжанні адчуваюцца окейна. Lab equipment, special parts requests, prototypes. We should be able to fix your looking glass terminal from Dr. Calvino's workshop. Просто ідзем і збіраем сакрэты за сакрэтамі. А, ну то бок ты маеш на ўвазе менавіта стары прэй. І гэтая гульня нібыта з ім звязаная, але насамрэч не. Насамрэч яна проста выкарыстала назву, і распрацоўшчыкаў гэтай гульні прымусілі выкарыстаць гэтую назву. Насамрэч гульня мусіла называцца неяк інакш. Куды ты там пабег? Ідзі сюды, скатыняка. Што, схаваўся? Obstruction detected. Please clear aperture of debris. А куды ён пабег? Не, вось гэта больш прышпільныя паводзіны мне сапраўды падабаюцца. Нават мімікі сталі больш паскуднымі. Так. Стелс. Хе-хе-хе-хе. Easy. Не, насамрэч гэта, калі выкарыстоўваць аналогіі, гэта Dishonored у космосе. Гэта найбольш дакладная аналогія. Таму што гэта ад тых жа распрацоўшчыкаў з тымі ж механікамі, але ў іншым сусвеце. Скотыняка. Стелс. Не ворушися. Так, я памятаю стары Prey. Там асноўная механіка была ось хадзіць пэўным чынам, а тут асноўная механіка гэта выжываць у складаным, дужа прапрацаваным сусвеце. Тут фішка менавіта ў сусвеце. Тут у нас касмічная станцыя, якая піпец як прапрацавана. Тут да халеры шляхоў, ідзеш куды хочаш, робіш што хочаш і намагаешся выжыць, намагаешся зрабіць тое, што трэба. А што трэба, вырашаеш сам. Там у нас вентыляцыя, файна. А, во. А калі я яго паспеў забіць?
Йорген Торштейн Кебін. Выдатна. Не, тут просто космічная станція да халеры, у якую вбухалі да халеры грошы. То бок ты гэта яшчэ не бачыў, як яна выглядае звонку, таму што звонку яна выглядае як палац. То бок зусім не па-касмічнаму. В тым сэнсе, што ў яе грохалі столькі грошай, што гэта адчуваецца нереалістычна насамрэч. Так. Ну, насамрэч я ведаю, куды нам ляцець. Давайте спампуем мапу. Гэта касмічная станцыя, у якой у асноўным гэтыя самыя лабараторыі. Асноўная частка тут менавіта лабараторыі. І выкабелістасць. Скатыняка. Стрэгерыў трошки гэтую самую сігналізацыю. Так. Нам насамрэч трэба ось сюды. Calvino probably has a key card. You can locate him, or what's left of him, with the security roster. Да я ведаю, дзе ён, супакойся, студзень. Я яго столькі разоў бачыў, што ў мяне ўжо нават не здзівіш. Так. Тут увесь сюжэт пабудаваны наўкол таго, што вось у нас ёсць людзі і ёсць іншапланетнікі, і мы можам ператварыцца і на тых, і мы абіраем, за чый бок мы. У нас ёсць магчымасць быць і за прыбульцаў, і за чалавекаў, але трэба абраць штосьці адно. Хаба! Давайте ламаць роботаў. Каб яны нам не перашкаджалі. Ау. Ну, хэдкраб гэта мімік. Тут найбольш распаўсюджаны від іншапланетнікаў гэта мімікі, то бок маленькія такія жэўжыкі, якія могуць ператварацца на які заўгодна прадмет. Дарэчы, дзякуючы гэтаму мы таксама можам ператварацца на які заўгодна прадмет, таму што мы гэтую здольнасць таксама вывучылі і можам выкарыстоўваць. Чипсиги, ну так, чипсиги. Капец, у нас ремонт-контрол б'е. Праз усю локацію. Ви бачили, як я їх ламаю? Просто стоячи у сейф-зоні. Все, теперь все яны мае. Спокойно можно ходить, лутаться. Перапрацоўваем смецце. Перапрацоўваем не смецце. Але тое, што нам не трэба. Чипсики пакуль што пакідаем.
Так, мы можем ствараць набойчыкі да нашага пісталета. Думаю, варта іх стварыць трошкі. І яго ж трэба палепшыць. Вядома, потым у нас з'явіцца залаты пісталет. Але да гэтага яшчэ дужа-дужа доўга. Штосьці зялёнае? Бляха, я ўжо ўсе агуркі стаптаў. Карацей, будзем лічыць, што сырок у нас зялёны. Дякую. Дякую. Будем прамацоўваць дакладнасць спачатку. І яго трэба адрамантаваць. Я бачу, што ён пабіты да халеры. А гэта няхай будзе пакуль што як ёсць. Дарэчы, мы за ўсё мінулае праходжанне аніводнага разу не давялі зброю да разбурэння. Смачна піць. Не забывайся закусваць. Так, нам, карацей, зараз у космос. Мы нарэшце здабылі джетпак. Дзякуючы гэтаму можам спакойна перасоўвацца. Мне заўжды здаецца, што яны, вось калі лётаюць, кажуць «fuck you». Гэта ж мне не здаецца, яны сапраўды гэта кажуць. Ля. «Fuck you», вось чуеце? Яны там замест мяне забілі мімікаў. Чыпсікі скончыліся. Ха! Глядзі. Гэта ў нас чыпсікі з памідораў. Гэта ў нас проста з усялякага рознага чыпсікі. Так, гэта цукеркі, гэта не тое. Як іх пасартаваць? Во. Шампусика 5 бутэлек, бурбона 4 бутэлькі. Так, гэта у нас энергетосы, здаецца. Карацей, у нас яшчэ нічога не скончылася. А ў што ён ператварыўся? Я не паспеў заўважыць. А, скотыняка. На табе. Хедкраб. Два нейрамоды, файна. Так, во яшчэ саплайчыкі. А, дарэчы, ад гэтага ў нас, здаецца, так, была картка. Давайте перапрацуем радыацыйную лухту. Бляха. Трошки недаперапрацавалася. Ось, цяпер перапрацавалася. Так. Ключ рулить. Ключ просто люты. Ну так, гульні піпец розныя, яны зусім абсалютна розныя. Просто што распрацоўшчыкаў гэтай гульні прымусілі выкарыстаць назву, каб палепшыць продажы.
Это що зараз було? Палаючий мімік підбіг і помер. Цікаво. Гульня абсолютно про інше, яна абсолютно по-своєму кайфовая, але нічого агульного со старой Prey не має. Хакаем. Так, дык гэта не баявік нават, гэта Immersive Sim. Гэта адзін з, мабыць, найлепшых Immersive Simаў увогуле. І гэта і блізка не баявік. Тут з агульнага хіба што і тое пра касмічную станцыю іншапланетнікаў. І ўсё, і больше нічога агульнага я і не магу прыдумаць. Нейрамодзік атрымалі, пастку да гэтых самых атрымалі. Палуталі. У фрыдж зазірнулі. Так. Вітанкі Лілзорка, дзякую, але чаму так раптоўна? Давай мы табе бахнем, дарэчы, шатаут. Гэта пані Лілзорка, моя калега, якая таксама перыядычна стрыміць, але ў асноўным Overwatch. А сёння, відаць, трошкі п'яненькая, таму што звычайна, калі раптоўна да сябе завітваюць людзі і пачынаюць хваліць, гэта вось праз тое, што ў нас адбываецца субота. Але дзякую, прыемна. Халера. Нам трэба паварушыць. Во. І адтуль зараз упадзе хедкраб. Так, не, гісторыі тут да халеры. З гісторыі тут усё абсалютна добра. Тут чытаць не перачытаць. Вось мы фактычна гульню толькі пачалі, але ўжо нататкі рознага памеру, імейлы пра тое, як мясцовыя жыхары між сабой абмяркоўвалі тыя іншыя выпадкі. Аўдыалогі ёсць. Гэта паролі, кады, карткі. Гэта чарцяжы, па якім можна друкаваць карысныя рэчы. Гэта даследаванні. То бок мы скануем з дапамогай псіхаскопу ворагаў і здабываем гэткім чынам пра іх інфармацыю. І паглядзі, колькі тут пра ўсіх літаральна. У гэтым сэнсе гульня проста піпец якая насычаная. Так, шматочки мімікаў. Яшчэ ресурсы. Забітыя роботы. Так, у вентыляцыю таксама можна зазірнуць. Сонься, кажу.
О, посунули. Тут у нас уже все полутано. Зараз яшчэ ў космос выйдем. Добра, што турелькі ўжо разбітыя, таму што турелькі супраць нас. Every airlock has a manual seal you'll have to disengage before you can spacewalk. While engineered as a safety measure, it's irrelevant when the enemy is already inside the station. If you do go out there, I wouldn't stray far. The Typhon may have spread to the exterior. And remember, other airlocks you find will have to be opened from the inside first. Looks like you've already got a propulsion system, so you should be fine maneuvering. Вытрачаць іх тут ёсць на што. То бок у нас тут ёсць ресурсаў да халеры, у нас трэба крафціць не проста аптэчкі, трэба крафціць лекі пад кожную траўму. Тут у нас розныя траўмы ёсць, там ламаеш нагу, там параніўся, там апёкся, там электрычнасць у цябе дзёбнула, пад гэтае ўсё трэба розныя лекі, іх трэба крафціць. Набойчыкі да зброі. Тут у нас survival horror, то бок табе набойчыкаў даюць няшмат, але іх можна крафціць. Паляпшэнні да зброі крафціць. Нейрамоды, то бок тыя прамацоўка фактычна, яе таксама трэба крафціць. Вось у мяне тут прамацована шмат чаго. І ў асноўным дзякуючы таму, што мы крафцілі гэтыя нейрамоды. Дарэчы, давайте прамацуем наш гаечны ключ максімальна. Цяпер мы будзем лупашыць, што дурныя. Дарэчы, пад той, каб ім біцца, яшчэ варта прамацаваць стаміну. Таму што калі мы махаем гаечным ключом, у нас вытрачаюцца сілы, стаміна. Таму абавязкова трэба будзе прамацаваць яшчэ стаміну, каб мілішнікам быць. Усю мінулую гульню ключ, і вядома, ён металёвы, але трэба яшчэ ім умець карыстацца. А вось гэта ў нас космас. Дзень добрый. Даўно мяне тут не было, прыемна бачыць, што тут ні халеры не змянілася. З боку космосу гэтая станцыя можа нават яшчэ больш насычаная, у тым сэнсе, што тут піпец колькі ўсяго. На станцыі адбылося касмічная прыгоды, у тым сэнсе, што іншапланетнікі тут сюды прыпёрліся і ўсё раздзяўбалі. На гэтай станцыі іх вывучалі, і ў выніку давывучаліся да таго, што яны тут усё разнеслі ўшчэнт. Вось, глядзі. Гэтага чалавека зжэрлі мімікі, тыя хэдкрабы. Так. Hardware Labs. Адтуль мы вылецелі. Касмічная станцыя, яна яшчэ і здаравенная. І прыгоженькая, што піпец. Не, сюжэт не з чужога, сюжэт тосьці сярэдняе паміж матрыцай і няхай будзе чужым, ну так, таму што касмічная станцыя, мы амаль што адзіны выжыўшы. Тут фішка ў тым, што людзі, яны ані халеры не менш небяспечныя за іншапланетнікаў. Яны тут кожны першы паскуда. І навуковае даследаванне, ось як было ў чужым у Вейланд-Ютані, адбітыя на ўсю галаву, тут тая ж самая халера. Мы фактычна гуляем за дырэктара, які збольшага вінаваты ў тым, што адбылося. Аднавілі сабе ману, дарэчы. А вось тутака мы знойдзем таго мёртвага жэўжыка, які нам трэба. Вунь лётае. Яшчэ палутаемся трошкі.
Яшчэ можна вось гэта рамантануць. Хоба. Гэта на будучае, так бы мовіць. Вітанкі, пані Кальвіно. Пан Кальвіно, як вашыя справы? You found him. Not surprising. Well done. Я таксама над сюрпрайзінг. Я малайчынка. А тут яшчэ сейф ёсць, я памятаю. Дзе сейф? Вы куды падзелі сейф? Тут стаяў сейф. Я не зразумеў. Што гэта за прышпіл такі? А, можа ён вышэй. А, вось ён. Вось, знайшоў сейф. Захоўваемся на ўсялякі выпадак. І такі абдыньк. Ай-яй-яй. Осторожно. Ламанули. І яшчэ 2 нейрамоды атрымалі. Выдатна. Вода лётае. Космос кайфовы. Просто піпец які кайфовы. Увогуле, з пункту гледжання менавіта навукова-фантастычнасці гульня суперская. То бок стары Prey, ён быў такі прышпільны баевічок. Там было намешана містыка з касмічнасцю. Гэта было весела, але і блізка не гэтак дакладна, як вось тут така зроблена. Тут касмічная станцыя, піпец якая касмічная. Так. У доктара Кальвіна, нагадаю, ёсць сакрэцік, там ёсць схаваны сейф, які мы зараз знойдзем, таму што мы памятаем, дзе ён. Як твои справы? Тебе мы залутали. А тебе мы залутали? Нет, тут мы не залутали. Бярэм. Што мы тут яшчэ можем не залутали? Здаецца, ўсё. Ну вось. Не, там былі, памятаеш, там ж былі прышпільныя радыёперадачы. Там, дзе распавядалі, што менавіта адбываецца на зямлі ў той час, калі мы швендаемся. То бок там таксама трошкі было усялякага. Ён збег, ці мы яго забілі? Алло, дзе гэтая паскуда? Не, гэта не ён, мы яго не забілі. Супер кайфова. Ад узроўню складанасці змяняюцца паводзіны галоўных варагоў. Гэта выдатна. Гульня раптоўна атрымала ад мяне яшчэ адзін плюсік. Таму што калі павышэнне складанасці гэта проста павышэнне колькасці ХП ў ворага, гэта заўжды лухта. А тут кайфова. Не, гэта не монстры слабенькія, гэта проста я на New Game Plus
з усіма звышздольнасцямі, якія прамацоўваў усю папярэднюю гульню. Тут, калі мы ўпершыню тут швэндаліся, мы па стэлсу міма яго пракрадаліся, таму што ён нас мог лёгка забіць. А зараз проста мы занадта моцныя. Там яшчэ адзін швэндаецца, ну туды мы, можа, потым пойдзем. Па сюжэту нам сюды. Дзень добрый. Давайте расчыстим гэтую лухту. Аптэчачка. Адзінае, што ў гэтай гульні абсалютна дурное, вось абсалютна дурное, гэта тое, што мясцовы ліхтарык поўнае гаўно. Мясцовы ліхтарык гэта сорам усяго будучага. Ён разраджаецца хутка. Ввогуле, чаму ён разраджаецца? Божухна. І потым перазараджаецца. Капец. Так, палутана. І сюди ми зараз запустимо. Ну, ліхтарик з тему, абсолютно. Ну дай ужо паглядзець. Я ўжо забыўся, што трэба было зрабіць. RX SR 1496. 1496. Во, обновляем. Обновили. Nice work, Morgan. The looking glass screens are online again. Head back to your office as soon as you can. It's important you hear the rest of your message. Окей. Я хакер, бо мы ўжо праходзілі гэтую гульню. Таму даем рады. Там ужо зноўку хтосьці прыпёрся 100%. Я чую, як нехта гупае. Хова! Ліфты тут мега кайфовыя. Але штосьці, мне здаецца, яны траўматычныя, што піпец. Дзень добрый. Як вашыя справы? У гэтай лабараторыі мы атрымліваем лазер. У папярэднім праходжанні я лазерам амаль што не карыстаўся.
А зараз, мабыць, паспрабуем скарыстацца. Пані, гэта... Карацей, мы тут страцілі памяць. І пані, якая нам дапамагае, гэта літаральна я, але штучны інтэлект, то бок гэта робот, якога я пакінуў сабе, каб кампенсаваць тое, што мы страцілі памяць. Як я казаў, тут сюжэт проста люты. Так, сюды мы прайсці пакуль што не можам, сюды трэба картка, я памятаю. Имейлы, бла-бла-бла, злодзей. Шо, нас заважыў ты? Шо ты? Шо ты? Шо ты там лётаеш, скотыняка? Ну иди сюды. Иди сюды. Адчыняй дзверы. Тады паразмаўляем, хто каму што. Так, яшчэ нам трэба... А! Ох ты паскуда! На табе! Ну, лазер прышпільны. Трошки эфектыўней за ключ. Але трэба будзе паглядзець, колькі на гэта вытрачаецца рэсурсаў. Так, цяпер пенагармату. Прыбіраем полымя, наколькі гэта магчыма. Оп, аптечечку забрали. І зараз пойдзем сюды. Дзень добрый, як вашыя справы? Гэта картка вось сюды. Тут мы можем паглядзець на мімікаў у натуральным асяроддзі, так бы мовіць. Шо ты шипиш на мяне? Шо ты хочаш? Шо ты хочаш? Не достанеш. Так. Адчыняем. Эть. Ресурсики выдатно. Яшчэ ресурсики. Ага. А тут яшчэ і код быў. Нічога, я уже просто ламануў. Усё окей. І тут у нас ресурсики. Памятаю, памятаю. І тут у нас до холеры ресурсиков. Оп-оп. А як сюди покласти гранату? Давайте захаваемся, тому що у той раз я штосьці заўтыкаў і зрабіў няслушна. Зараз паспрабуем зрабіць як трэба. Ау! Усё яшчэ няслушна. Усё яшчэ трошачкі не тое, што трэба. Дык а як? Як?
Там типу ўжо была граната. А, і вось яе туды-сюды трэба класці гэткім чынам. Усё, зразумеў. Усё окей. Так, тут мы ўжо таксама пабылі. Можна вяртацца глядзець відос. Хаба. Гульня піпец кайфовая. І што асабліва падабаецца, менавіта патэнцыял перапраходжання люты. То бок перапраходзіць Dishonored цікава, бо там ёсць таксама розныя здольнасці, але гэта пакідае адчуванне вось нібыта пустэча ў душы. А перапраходзіць гэтую гульню аж піпец як прыемна. Опа-па, я забыўся, што ў нас тут таксама ходзіць скатыняка. Зараз мы гэтую гэта скатыняка складаная, балючая, таму трэба яе асцярожна. Хух! Нас уратавала выключна наша прамацоўка, якая не дала нам загінуць і пакінула з адным ХП. А потым трошкі рэгенерацыі і ўсё як новенькае. Паесці трэба. Прышпільна, што вось ёсць некаторыя прадукты, якія раптоўна, нечакана, не задокументавана яшчэ аднаўляюць. А, скатынякі! Яшчэ аднаўляюць ману. Ось гэта было піпец як нечакана. Як вы маглі заўважыць, два міміка, якія атакуюць з засады, зносяць усё ХП. То бок мімікі насамрэч скатынякі лютыя. Хух! Гэта было небяспечна. Турелька разбітая. Цікава, што гэтыя мімікі на гэтым этапе ўзніклі, яны, здаецца, прыходзяць значна пазней. Прышпільненька, прышпільненька. Адрамантавалі шкло. І працягваем глядзець сюжэт. You're not going to like what I have to say next. You have to destroy Talos 1. The research, the Typhon, nothing can survive. Including you. I know how it sounds, but you've seen what those creatures can do. They're a part of you now. If even one cell gets back to Earth, we're lost. I'm sorry. I wish there was another way. January can walk you through activating the self-destruct mechanism. Alex will try to stop you. He's allergic to failure. Too proud to go back to Mom and Dad with his tail between his legs. So, it's up to you now. Good luck. Told you you wouldn't like it. Не хвалюйся. Усіх знішчым. І тут у нас вилазить студень. Вітанки. Hello, Morgan. I'm January 2035. I'm an operator. There are many operators aboard Talos 1,
but none of them are like me. I'm your plan B. My first task was to free you from the simulation. Second task was to make sure you saw your video. Those are done. Interesting. New directives are now available to me. The self-destruct protocol for Talos 1 is activated by 2 arming keys. Your brother has the first. You had the second. Alex destroyed your arming key, but you hid a fabrication plan for a new one in deep storage. That's where you'll need to go next. We can worry about getting Alex's key afterwards. The Typhon are spreading fast, Morgan. You'll be racing against them. And your brother. This key card will grant you access to the main lift and all the labs. The main lift is the fastest way to reach deep storage. Давай. Карацей, вось гэткім чынам мы с вами хуценька прабегліся і... You asked me to provide you with more neuromods, О, which I've done. дзякую. І гэта быў туторыял You designed фактычна. me to assist you. I have more instructions, but I can't access them until you've recovered both arming keys. Цяпер нам распавялі, што нам трэба зрабіць, дзе мы знаходзімся, увялі максімальна у сітуацыю, і вось пасля гэтага моманту гульня пачынаецца. Але, як я ўжо казаў, перапраходзіць Prey нанова мы будзем не зараз. Перапраходзіць Prey нанова мы будзем дзесьці, магчыма, наступным годзе. На гэты год у мяне запланавана да халеры работы плюс злодзей. Злодзей гэта піпец якая утульная халера, якую я абавязкова прайду ўсю, асабліва ўлічваючы першыя. А зараз мы з вами пойдзем адпачываць. Зараз... I have more autonomy than a typical operator. The contents of the video are sensitive. Only a flesh and blood person could handle the responsibility, I presume. Заўтра у нас будзе фактычна апошні гульнявы стрым, запланаваны на гэтае лета. А сённяшні стрым скончваецца. Велічэзны дзякуй усім, хто глядзеў. Гэта было кайфова. Мы скончылі Prey, трошкі памацалі New Game Plus, і гэта проста выдатна. Мне піпец як падабаецца. У гульню мы абавязкова вернемся. Всё, шаноўная дабранач, паляцелі да Лілзоркі. Яна там у Overwatch ганяе. Да пабачэння, пабачымся заўтра. Ёбана.